Так, усім прывітанне. У мяне такое адчуванне, што мы зноўку сёння лайв з вами. І гэта, ў прынцыпе, не можа нас не радаваць, так сказаць. Зараз мы яшчэ паспрабуем сёе тое. І паспрабуем таксама глянуць, што ў нас там адбываецца ў словенстве. Ці ён ідзе, ці ён не ідзе. Так, прашу прабачэння, зараз будзе, напэўна, двайны гук. Просто праверу, ці ёсць гук. Таму што я зноў жа нікога не папярэдзіў сёння. Прашу прабачэння. Вось, так вот проста з моста вырашыў скочыць. Зараз праверу, ці вось хтосьці глядзіць. Чуваць добра, дзякуй. Тады я не буду затрымліваць, не буду 100 разоў уключаць гукі, не гукі. Вось. Алеся Федарович, number one. Дзякуй за фідбэк. Вось. Раскажыце, як вы маецеся, Алеся Федарович, сёння раніцай. Можаце мне напісаць у каментарах да чату. Пакуль я тут буду яшчэ нейкія тэхнічныя моманты вырашаць. Так. Чароўненька. Ужо 3 чалавекі нас глядзіць. Ну, это просто абавязвае. Правильно? Каб, так сказаць, нешта пачаць вытвараць. Зараз я паспрабую рабіць, напэўна, вось так. Ну, больш, так сказаць. Прашу прабачэння за маю недасведчанасць і неспрактыкаванасць. Вы ведаеце, вот насамрэч, вось я паслухаў учора учорашні стрым і зразумеў, што толькі на гэтым стрыме ўдалося дасягнуць сякой такой якасці гуку. Прычым, ну, не сякой такой, а менавіта, як бы, ну, пакуль што найлепшай за ўсе часы. Это просто открывае нам дарогу ў бясконцасць. Мы можам рабіць, што хочам, можам нават записываць нейкія літаратурныя творы на гэты мікрафон. Интересно. Як такое могло быць? Мы можам адкрыць радыус і біт і там включаць музыку і танцы. Так, дарагія сябры, ну што, традыцыйна 5 хвілінак. Спадзяюся, што сёння ва ўсіх святочны ці перадсвяточны настрой. Не ведаю, як лепей сказаць. У мяне дык дакладна. Ось. Вот, бэкапчык мой трэба паставіць, а тут і мала чаго. Гукі я повыключаў у ўсіх тэлефонах. Нам это не замінала. Повыключаў. Окей, такім чынам, сябры, у нас сёння нядзеля, 21 снежня, 21.12. Сонцаварот, кажуць. Вось, то бок, фактычна, ну, пачатак новага салярнага года, які традыцыйна ў нас адзначаецца ўсімі гэтымі святамі. Вось, і такім чынам мы адзначаем яго таксама. Адзначаем яго працягам нашага ўчорашняга стрыму пра буддызм і бітнікаў. Яшчэ вам мушу зачытаць такую суперскую штуку, якая
мяне напаткала учора, гэта водгук на ўчорашні стрым ад аднаго нашага даўняга прыхільніка. Вось. І вось што ён напісаў у сувязі з нашым стрымам. Дзякуй, вы робіце тое, чаго не робіць ніхто, не плач аб старонцы, а уздымае дух. Вояк. Гэта проста вельмі трапнае азначэнне насамрэч сутнасці ўсіх нашых намогаў, таму што нашай мэтай якраз і ёсць уздымаць дух і ніякіх плачаў аб старонцы тут не дапускаць. Хаця плачы аб старонцы традыцыйна маюць нашмат болей праглядаў, чым вось тое, што уздымае, напэўна, дух. Ну, камусьці ўздымае, камусьці не ўздымае. Ведаеце, это справа такая індывідуальная. Так, ну што ж, такім чынам можна пачынаць. Зноў жа нагадваю, тэма буддызм і бітнікі. Ось, з гэтай нагоды. Учора мы размаўлялі пра Гінзберга і пра Керуака. Ось, а сёння мы працягнем. І працягнем мы, як гэта не дзіўна, а наадварот, як гэта звыкла для нас, цытатай. Ніхто сёння не можа сабе дазволіць удаваць нявіннасць і не зважаць на сапраўдны характар сённяшніх уладаў, палітыкі і грамадскага ўпарадкавання. Сучасныя нацыянальныя дзяржавы ўтрымліваюцца пры жыцці з дапамогай палітыкі, якая свядома грунтуецца на прагнасці і страху, на пачварным рэкеце. Так званы свабодны свет трапіў у эканамічную залежнасць ад неверагоднай сістэмы стымуляцыі ненажэрнай сквапнасці, неспатольнай сэксуальнай жарсці і нянавісці, скіраванай на нас саміх, на тых, хто варты нашай любові. Умовы халоднай вайны ператварылі ўсе нашыя сучасныя грамадствы, улучна з камуністычнымі, у подлых знішчальнікаў сапраўднага чалавечага патэнцыялу. Мы ствараем цэлыя папуляцыі прэта, галодных духаў, з гіганцкімі прагамі і горламі, вузкімі як іголка. Гэтыя грамадствы спажываюць глебу, лясы і ўсякае прыроднае жыццё так, як рак пажырае клеткі. Зямныя паветра і вада наскрозь забруджаныя імі. З чалавечага гледзяшча мы ніяк не можам жыць у такіх умовах, пакуль усе істоты не дасягнуць прасвятлення і не зірнуць на свет супольным прабуджаным вокам. Бадхісатва кіруецца патрэбамі тых, хто пакутуе, і павінен дзейна ім дапамагаць. Ласкай захаду заўжды была сацыяльная рэвалюцыя, тады як ласкай усходу індывідуальнае заглыбленне ў падставовае «я», пустэчу. Нам патрэбныя абедзве. Абедзве гэтыя ласкі ўтрымліваюцца ў традыцыйных трох аддзелах васьмічасткавай сцяжыны дхармы. У мудрасці, праджня, медытацыі, тхьяна і маралі, шыла. Мудрасць – інтуітыўнае спазнанне мыслі, прасветленай любоўю, якое палягае па-за межамі эгаістычных перасцярог і агрэсій. Медытацыя ўступае ў мысль, каб мы самі ў гэтым зноў і зноў пераконваліся, пакуль не атабарымся ў гэтай прасветленай мыслі любові натрывала. Мараль уносіць гэтую мысль зноў у нашае жыццё пасярэдніцтвам асабістага прыкладу і адказнага дзеяння, скіраванага, канец канцоў, на стварэнне сапраўднай сангхі, супольнасці ўсіх істотаў. Для мяне асабіста гэты апошні маральны аспект азначае падтрыманне ўсякіх культурных і эканамічных пераўтварэнняў, якія яўна вядуць да свабоднага, інтэрнацыянальнага і бесклясавага свету. Гэта значыць выкарыстанне такіх сродкаў, як грамадскае непарадкаванне, адкрытая крытыка, пратэст, пацыфізм, беднасць і нават абачлівы гвалт у выпадку, калі трэба ўтаймаваць якога-небудзь надта палкага рэакцыянера.
Гэта значыць ухваленне як найшырэйшага спектра бясшкодных індывідуальных паводзін і абарону права кожнага курыць каноплі, ужываць піётэль, жыць у палігаміі, паліандрыі ці ў гомасексуальных адносінах. Такіх спосабаў паводзін і звычак, даўно забароненых юдзейска-капіталістычна-хрысціянска-марксісцкім захадам, безліч. Гэта значыць павагу да інтэлекту і навукі, але не як да праяў ці інструментаў волі да ўлады. А традыцыйныя культуры так ці іначай асуджаныя на знікненне. І замест таго, каб адчайна трымацца іхных добрых бакоў, мы павінны ўсвядоміць, што ўсё, што ёсць ці было ўтрыманае ў іншых культурах, можа быць рэканструяванае з несвядомага пасярэдніцтвам медытацыі. Я асабіста лічу, што з будучай рэвалюцыяй кола замкнецца, і мы ў многіх сэнсах зноў уз'яднаемся з самымі творчымі аспектамі нашай архаічнай мінуўшчыны. Калі нам пашчасціць, мы ўрэшце зможам дайсці да суцэльна інтэграванай сусветнай культуры, элементамі якой будуць матрылінеарнасць, вольная форма шлюбу, безграшова-крэдытная эканоміка, меншы аб'ём прамысловасці, значна меншая колькасць насельніцтва і значна большая колькасць нацыянальных паркаў. Ну, вось так. Такі вось папросту маніфест. Кім, калі, чаму і навошта ён быў напісаны. Вельмі цікава. Гэта урывак са славутага, не пабаюся гэтага слова, маніфесту ці артыкула Гэрі Снайдера, нашого бітніцкага паэта, які называўся «Буддысцкі анархізм». Напісаны ў 1961 годзе, дапрацаваны вось у гэтай версіі ў 69-м. Буддысцкі анархізм, сябры. Вось там з'яўляецца гэты панятак, які пазней атрымае пэўнае развіццё, але ў сучаснай форме, напэўна, болей вядомы ўсім нам як сацыяльна ангажаваны буддызм. Лічыцца, што яго прыдумаў Тхіць Нят Хань, вось, яшчэ ва В'етнаме. Цалкам магчыма, але паралельна разам з ім на захадзе і фактычна першым па-ангельску гэтыя ідэі апублікаваў менавіта Гэрі Снайдер. Вось. Менавіта гэты тэкст у сваім чэшскім перакладзе я выкарыстоўваю вось у гэтай кнізе «Радыкальны буддызм», ось, якую я апублікаваў у выдавецтве Чэшскай анархічнай федэрацыі ў 2018 годзе. Вось, і я мушу вам пахваліцца, гэта моя самая паспяховая і, напэўна, папулярная кніжка на сённяшні дзень. Ось, прынамсі, паводле колькасці асобнікаў і паводле колькасці выданняў. Ось, даходзіць да такога, што я вот недавно хадзіў там на прэм'еру нейкага фільма, вось, і там, а я як бы рэдка, асабліва там хаджу на всякія тусоўкі, але это быў дакументальны фільм пра Украіну, якраз пра вайну, вось, і там знаёміліся, і нейкая дзяўчынка: «А, што, я вас ведаю, ось, вы выдалі кніжку «Радыкальны буддызм». Я такі: так, менавіта. Ось, але ўжо столькі гадоў прайшло, і сапраўды, як бы, мне такое адчуванне, ну, даволі часта са мной такое здараецца, мне такое адчуванне, што тут проста ўсе, каму трэба, гэтую кніжку в свой час заўважылі, прачыталі, і я вельмі гэтаму рады, ось, таму што я і прысвяціў досыць часу. Майго там насамрэч не шмат, мае там толькі каментары і фактычна паслямова. А так гэта вядзецца пра падборку, ну, якую я ўпарадкаваў, значыць, тэкстаў самых розных заходніх, усходніх аўтараў на тэму якраз сацыяльна ангажаванага буддызму. Так? Ну, каго мы там толькі не знойдзем. Бонды, Фрома, Снайдера, вось, ну, Алеві там у канцы, Гардаяў, Амбедкар, Сіваракша, вось, Дэвід Лой, знакаміты Роберт Айткін, напэўна, вядомы таксама, вось, Гудо Учияма. Вось. Але я вам скажу, што пра гэта ўсё мы будзем гаварыць у рамках іншага цыклу,
цыклю, вось, які вот недавно распачаўся, месяц таму. Это цыкль стрымаў пра сацыяльна ангажаваны буддызм. Вось ужо першую частку пра сацыяльнае вучэнне Будды мы зрабілі, а гэта пра сацыяльна ангажаваны буддызм у 20 стагоддзі. Это павінна быць трэцяя частка гэтага цыклю. Вось, я думаю, што у наступным годзе гэта дакладна мы зробім. Таму вось такая, можна сказаць, загадзя рэкляма. Аднак гэты тэкст і яго аўтар маюць абсалютна непасрэднае дачыненне да нашай сённяшняй тэмы. Такім чынам, сябры, Гэри Снайдер, паэт-эсеіст, эколог, вось, выкладчык літаратуры сярод іншага, і дзен-буддыст, ось, вельмі актыўны, ангажаваны дзен-буддыст. Народжаны ў 1930 годзе і адзіны, напэўна, прынамсі, адзін з шматлікіх, але я думаю, што сапраўды адзіны, які жыве і сёння. Гэта жывая легенда, 95 гадоў чалавеку. Вось. Не так даўно я слухаў яго на інтэрв'ю, недзе, яму было гадоў 90 на момант запісання інтэрв'ю, і я шчыра здзівіўся яснасці ягонай мыслі, вымаўлення і ось, ягона такого духа баявога, там ён штосьці сказаў на кшталт: я гатовы памерці вось хоць зараз. Вот. Абсалютна як бы усведамленне вось гэтай, да, вось этой паўнаты жыцця, вот тое, што і Будда казаў, да, вот, што святое жыццё завершанае, вось, больш нараджэнняў не будзе. Гэта як бы, напэўна, немногія могуць так пра сябе сказаць, і мне здаецца, што менавіта варта так і жыць, каб магчы гэта пра сябе сказаць. Вот. Але пагаворым якраз пра Снайдера. Снайдер родам з Сан-Францыска, вось, але нягледзячы на тое, што нарадзіўся ён у горадзе, ён даволі рана пераехаў з бацькамі на вёску. Вось, бацька там быў фактычна, фермерам, так, ён просто жыў, такіх абсалютна звычайных, можна сказаць, знаёмых нам па беларускай класічнай літаратуры, так, такіх сялянскіх умовах. Вось. І быў адзін з немногіх, так, які фактычна меў вось гэты бэкграунд такі, да, не гарадскі, што называецца. Бок з дзяцінства адчуваў сваю блізкасць да прыроды. Вось, і гэтым, так сказаць, у гэтым і быў ягоны унёсак у, скажем так, у бітніцкі рух, і ён адным з першых якраз абудзіў вось гэту іхную экалагічную менавіта свядомасць. Ось. З месцам нараджэння яму, можна сказаць, пашанцавала, таму што ў 40-х, 50-х гадах Сан-Францыска быў, фактычна не меней значным культурным цэнтрам за Нью-Йорк. Ось. І это то, што называецца сан-францыскі рэнесанс, так? Ось. То бок, як мы ўжо казалі ва ўчорашнім стрыме, калі б не сан-францыскае выдавецтва City Lights, так? Калі б не знакамітае чытанне ў The Six Gallery 7 кастрычніка 55 года, калі б, напэўна, не пераезд Гінзберга туды, і не вось гэтыя кантакты з тамтэйшай тусоўкай, магчыма, бітніцкі рух ніколі не стаў бы феноменам агульнанацыянальным, так, у Амерыцы, а пасля як бы сусветным. Ось, то бок менавіта вось Хаурус з людзьмі з Сан-Францыска дапамог ім выйсці на іншы ўзровень, скажам так, пачаць публікавацца і як бы стаць па выніку феноменам масавай культуры, можна так сказаць. Ось. У тым самым чытанні прымаў удзел, натуральна, і Гэри Снайдер. Ось. Але пачалося ўсё з чаго? Пачалося ўсё яшчэ у 40-х гадах, ось, калі ён прыязджае вучыцца у Портленд, так,
у Арэгоне. Ну, магчыма, вы ведаеце гэты серыял Портленды, да, вот Портленд лічыцца адным з самых такіх традыцыйна прагрэсіўных, так, гарадоў у Амерыцы. Вось, і паступіўшы ў Портленд, ён фактычна ён пачынае вывучаць антрапалогію. Чаму? Таму што ўжо раней ён перасекаўся з індзейцамі, вось, прадстаўнікамі, так сказаць, карэнных народаў Амерыкі, і яго вельмі зацікавіў іхны фальклор, іхная культура, ось, і ён падумаў, што варта было б вывучаць антрапалогію, так. В Портлендзе ён знаёміцца з яшчэ адным выбітным прадстаўніком бітніцкага будызму, калі можна так сказаць, з Філіпам Уэйленам, так, старэйшым за яго крыху. Вось, Філіп Уэйлен таксама паэт, мы пра яго так падрабязна казаць не будзем, ён крышку менш вядомая фігура. Вось, але, як я ўжо казаў, учора ён адзіны з іх, які фармальна стаў не проста буддыстам, а нават як бы буддыйскім святаром, так, у дзенавай традыцыі. Вось, нарадзіўся ў 23-м, памёр у 2002 годзе. Вось, то бок, што да свайго ўплыву на погляды нашых бітнікаў, то бок Уэйлен меў гэты ўплыў, так, паколькі таксама вывучаў буддызм, і як мы ведаем, ліставаўся з Керуакам, напрыклад, так, вось, учора цытавалі, то бок іхнае знаёмства вельмі, так сказаць, паспрыяла іхным зацікаўленням, таму што Уэйлен ўжо з самого пачатку, як бы, на момант знаёмства з Снайдерам захапляўся індыйскай традыцыяй, так, ведантай, напрыклад, але таксама тыбецкім буддызмам. Вось, як я ўжо казаў, недахоп у літаратуры як бы ўжо, ну як недахоп у літаратуры? Недахоп літаратуры быў, але нешта ўжо было, да? Тая ж буддыйская Біблія і іншыя рэчы. Вось, быў перакладзены той жа самы Судзукі, правда, так, знайсці яго таксама было яшчэ пытанне. Тым не менш, яны гэтым ужо цікавіліся, так? Таксама пра Уэйлена цікава адзначыць, што ён быў фактычна адзіны з іх, хто ваяваў на вайне, так? То бок служыў, так? Ну, наколькі я разумею, як бы недоўга, вось, але весь час ратацыя. Вось, але паваяваў у Еўропе, вось, і потым вярнуўся. То бок, астатнія, там, як Керуак, так, ён быў там у цывільным флёце, вось, хтосьці прынцыпова, так сказаць, адмаўляўся служыць у войску, а Уэйлен, магчыма, гэта звязана з ягоным зацікаўленнем, менавіта такім больш глыбокім у буддызме, не ведаю. Вось, тым не менш, гэтае зацікаўленне перадалося і Снайдеру, так? Вось, то бок адначасова гэта было зацікаўленне і паэзіяй, так? Значыць, яны абодва, Снайдер і Уэйлен, пісалі вершы, і ў 48 годзе, яшчэ падчас навучання, значыць, яны сустрэліся не абы з кім, а менавіта з Уільямам Карласам Уільямсам, ось, тым самым паэтам з Патэрсана, які, значыць, быў даволі вядомы у Амерыцы, такі, як бы, нашчадак уітменаўскіх традыцый. Вось, я думаю, што эта сустрэча таксама, як бы, на іх паўплывала. Вось, мы ўжо як бы пасля вайны цяпер знаходзімся, так, але ну мы бачым, што як бы і нават у маладых людзей, да, такіх от там як Снайдер 30-го года нараджэння, то бок падчас вайны, на момант заканчэння вайны мы было 15, так, значит, Уэйлен крыху старэйшы таксама, але ён як бы паспеў, да, як бы яго паспелі забраць у войска, то бок вось гэтая сувязь паміж другой сусветнай вайной і бітніцкім рухам, так, мы яе падкрэслівалі учора.
я ў этой сувязі згадаў там песеньку сваю вось пра Язэпа Драздовіча, да, такого вандроўнага нашага мастака, які хадзіў па Беларусі, значит, пасля вайны, ну фактычна вось бомжаваў так вельмі так па-бітніцку можна сказаць. Вось, і там у песні ёсць такі радок, што маўляў ідзі ты, я бітнік, вайной не забіты. Вось вот на это бітніку можна сказаць, што адна з дэфініцый beat generation — ты, якія просто змаглі перажыць нейкім чынам ператрываць гэты ваенны час і не згубіць сябе, так, і знайсці нейкі сэнс ва ўсім гэтым. Працяг таму я думаю, што гэтыя бітнікі для нас якраз сёння могуць быць важныя, цікавыя, карысныя. І вось адным з адказаў іхных, як мы казалі учора, было якраз зацікаўленне будызмам. Вось, і Снайдер з Вэйлінам якраз прыклад гэтага таксама. Вось. Але яны былі на заходнім узбярэжжы, у адрозненне ад Гінзберга з Керуакам і іншымі у Нью-Йорку. Вось. Такім чынам ён Гэри Снайдер, так, заканчвае універсітэт у Портландзе, вось, па спецыяльнасцях антрапалогія і ангельская літаратура. Вось, то бок цікавіць яго аднолькава і тое. Вось, у 51-м годзе дыплом якраз пра індзейскі фальклор, так, ён яго потым як бы перавыдаў. Значит, пачынае ўжо крышачку займацца дзенавай медытацыяй, але яшчэ, так сказаць, ну, самастойна па-аматарску, як бы без нейкіх там сапраўдных, скажем так, падручнікаў, вось, ці удзелу настаўнікаў. Вот. Пасля таго, як ён паспрабаваў працягваць як бы сваю кар'еру антраполага ў Індыяне, ён раптоўна перадумаў, ось, і вырашыў вярнуцца ў Сан-Францыска. Ну чаму? Таму што пачатак 50-х это як бы ў Сан-Францыска зноў жа самы двіж. Якраз тады пераязджае туды Гінзберг, вось, і все-таки у Снайдеры пераважыла жаданне быць паэтам, вось, а не навукоўцам, так, як ён думаў. Такім чынам ён вяртаецца ў Сан-Францыска, значыць, каб спраўдзіць, ці, значыць, ці як паэт ён, як ён там выказаўся, ці ён патоне, ці ён будзе плаваць, так сказаць, зможа паплыць, да? Вось. Ну і што можна сказаць? В прынцыпе, факт ягонага ўдзелу ў гэтым чытанні у Six Gallery ў 55-м годзе, я думаю, сведчыць, што ён і як паэт даволі неблага сябе праявіў. Вось, тым не менш, што для нас галоўнае, што ён працягвае цікавіцца дзенам, вось, і сама ягоная натура, так, сам вось ягоны лад жыцця, вось гэта любоў да прыроды, вось яго схіляе перыядычна як бы звальваць з Сан-Францыска і жыць вот паводле стылю чаневых ці дзенавых майстроў, жыць як пустэльнік, адлюднік, так? Вось, з гэтай мэтай, для таго, каб вось пабыць сам-насам з сабой, ён знаходзіць сабе такую працу цікавую, значыць, на гары, значыць, Sourdough Mountain, на гэтай гары ён, значыць, гара там кіслае цеста называецца. Вось, ён, значыць, ідзе на працу, то бок у ягоныя абавязкі ўваходзіць як бы назіраць, да, там нейкі назіральны пункт, з якога ён аглядае вакольныя лясы, вось, на амерыкана-канадскім памежжы, і, значыць, сочыць, ці няма там пажару. Вось, то бок гэта афіцыйная ягоная праца. Ось што цікава, паралельна ў той жа самы час, калі не памыляюся, пра такую працу марыў Эган Бонды. Ось ён хадзіў туды-сюды, значыць, праз аўстрыйска-чэхаславацкую мяжу і марыў пра тое, каб уцячы ў Швецыю і там уладкавацца, значыць, на маяку.
вартаваць маяк, вось, і, так сказаць, падаваць сігналы караблям, а самому у той самы час, так сказаць, прысвячаць асноўны час чытанню і творчасці. Вось, дык вось штосьці падобнае Снайдеру якраз удалося рэалізаваць, вось, ён сядзіць там на сваёй гары, вот, і перыядычна, не ўвесь час, вось, але от на пачатку 52-м, 53-м годзе, вось, Skagit River называецца, значит, рака, вось ён там, нейкія там паўночныя каскады, штат Вашынгтон, да? Вось, і, значыць, і піша там вось такія вершы, як, напрыклад, гэты, да? Сярэдзіна жніўня, пажарная вышка на вяршыні Sourdough Mountain. Лагчына задымленая туманам. 3 дні спёкі пасля 5 дзён дажджу. Вершаліны ялінаў зіхцяць. Паўсюль у скалах і на палетках раі маладых мух. Не памятаю, што я калісьці чытаў. Памятаю пару сяброў, але яны ў гарадах. П'ю халодную снегавую ваду з бляшанай конаўкі. Гляджу на мілі навокал, скрозь нерухомае горнае паветра. Гэты верш абсалютна ў традыцыі кітайскай класічнай паэзіі, вось, як даоісцкай, так канфуцыянскай, буддысцкай. Ось, нарэчы, можна было б зрабіць цікавы, напэўна, стрім, зноў жа, пра кітайскіх паэтаў і іхную сувязь менавіта з кітайскімі духоўнымі традыцыямі. Ось. Таму што калі даосізм — гэта лібо, лічыцца, да? Калі канфуцыянства — гэта дуфу, вось, то буддызм — гэта бодзюі. І ну, калі будзе у нас дастаткова хапаць беларускамоўных тэкстаў перакладаў, мы, магчыма, гэта і зробім. Бачыце, як ідэі як бы прыходзяць самі. Вось я проста згадаў, чытаючы гэты верш, згадаў пераклад з дуфу, там адзін з улюбёных маіх вершаў. Ось, але я его читал калісьці у расійскім перакладзе. Там «Одинокий мой дом далеко от отчины поставлен, за далекими соснами гор голубеет гряда, слышу флейт голоса, то солдаты грустят на заставе, вижу, как вдалеке проплывают на север суда». Вось, гэта тыповы кітайскі верш, апісанне краявіду, які проста перагукаецца, па-мойму, вось гэтым вершам Снайдера, то бок абсалютна як бы такая, ну, назіранне, але там розніца ў тым, што у Снайдера там апрача прыроды нейкай вокал не адбываецца амаль нічога, ось, але ён, так сказаць, пільна сочыць менавіта за ўсім гэтым і пільна сочыць, каб пажару не было. Гэта галоўнае. Вось, дык, як бачым, так, яшчэ ў Сан-Францыска недзе у 52-м годзе, так, то бок неўзабаве пасля таго, як ён як бы адмаўляецца ад ідэі вучыцца ў Індыяне, ён открывае для сябе менавіта кнігі Судзукі. Так? Ну, это як бы Дайсэцу Тэйтару Судзукі, цяжка перацаніць ягонае значэнне. Вось гэта якраз адзін з вынікаў менавіта амерыканскай акупацыі Японіі. Да? Хаця, ну, у пэўных колах ён быў вядомы і да вайны, вось, але як бы масава пачаў выходзіць па-ангельску менавіта пасля вайны. Вось, і вось ягонае тлумачэнне дзен-будызму. Вось, ён ужо быў стары корч на той момант, так, ён фактычна памёр у 66-м, па-мойму, вось, нарадзіўся ў 1970-м, калі не памыляюсь, ну, карацей кажучы, ўсё жыццё яно было такое цікава, ён быў фактычна японскім нацыяналістам, то бок такі, ну, натуральна, ў той імперыяльны час там вельмі многія былі, ось, апрача левых інтэлектуалаў,
вось антываенных, так, і сярод буддыстаў іх была меншасць, трэба прызнаць. Вось многія японскія буддысты, асабліва афіцыйныя ў гэтай іерархіі, яны як бы верылі ў гэты імперыяльны праект, вось у, так сказаць, у гегемонію Японіі, так сказаць, у Азіі, так. Вот, ну занесла, на жаль, і буддыстаў часам заносіць у гэтую фанаберыю, так, пераацэнку ўласнага я, калектыўнага, так, калектыўны эгоізм. Вось. Ну і Судзукі быў фактычна адным з іх. Нездарма ён там, як кажуць, потым добра разумеўся з Хайдэгерам і Юнгам, якія ў свой час таксама былі фактычна лаяльныя, скажем так, да нацысцкага рэжыма. Ось. Але, ну, гэта такія факты, яны, ў прынцыпе, як бы, ну, павярхоўныя, як бы сам глыбінная там сутнасць папулярнасці того Судзукі была ў чымсьці іншым, што ён проста быў адным з першых, якія вось гэтую усходнюю традыцыю здолелі наблізіць да заходняга чытача. Вось. Хаця, як я казаў ужо учора, былі і ранейшыя спробы. Вось. Тая ж буддыйская Біблія, вот это Двайта Годдарда з 32 года. Адным словом, да Снайдера гэта ўсё як бы дайшло. Вось. І ён ужо пасля гэтага, пасля знаёмства з Судзукі, разам з Уэйленам, я думаю, яны прыйшлі якраз да такой высновы, што трэба вот займацца Азіяй, вось, і ён пастаўляе нават вывучаць азійскую культуру і мовы ў Берклі, правда, недоўгі час, вось, але там ён перасекаецца з тым самым Аланам Уотсам, пра якога мы казалі, вось, то есть ён у яго там выкладае пэўны час. Ой, адным словам, паціху яны вось на гэту ўсходнюю сцяжыну узбіваюцца, вось, разам з Уэйленам, не ведаючы пра тое, што паралельна на тую самую сцяжыну Нью-Йорку ўжо фактычна стаў Ален Гінзберг. Ось. У 48-м, так, уже недзе 49-м годзе. Ось. Пад уплывам самых розных чыннікаў чытання, ось, але і там і Уільяма Блейка, так, у прыватнасці. То бок, іхныя інтарэсы тут перасекаюцца і фактычна у рэшце-рэшт перасекаюцца і іхныя жыццёвыя шляхі, так. То бок Гінзберг, які дагэтуль разам з Керуакам, з Кесіді ездзіў, так сказаць, па ўсёй Амерыцы. У Сан-Францыске яны бывалі, Керуак жыў нейкі час у Сан-Францыска ці каля яго, але, ну, як бы не перасекаўся там з нейкімі інтэлектуальнымі коламі у той час. А вось пасля таго, як Гінзберг туды пераехаў, на пачатку 50-х, вось, з Кеннетам Рексрутам, значит, пазнаёміўся і вось гэтым такім марксісцкім, значит, крытыкам, філёзафам. І ён яму парэкамендаваў, значит, калі яго цікавіць дзен, буддызм і гэтак далей, то яму трэба, так сказаць, пазнаёміцца са Снайдерам. Вось, яны знаёмяцца са Снайдерам, з Уэйленам, вось, пад'язджае Керуак якраз, які у 54-м, як мы казалі учора, годзе натрапіў на буддыйскую Біблію і проста вось яму адкрыліся вочы, перажыў нешта накшталт вось гэтага саторі свайго. Вось, і вось у 55-м годзе, якраз у восені, практычна напярэдадні гэтага славутага чытання, а вось яны там усе і перасякаюцца. Вось тут мы можам, напэўна, лічыць вось пункт адліку, так, вось гэтага як бы зацікаўлення буддызмам ужо як бы не індывідуальнага, так, а такога нейкага як бы калектыўнага, так, для іх. То бок яны проста вось апантаныя гэтым, што Снайдер, што Уэйлен, што Керуак, што Гінзберг. Вось. Гінзберг з іх быў, напэўна, найменей, скажем так, дагматычны, найбольш адкрыты нейкаму такому сінкрэтызму. Вось. На другім месцы быў, напэўна, Керуак, які ўсё гэта спрабаваў спалучыць яшчэ са сваім каталіцызмам. Вось, па адкрытасці я маю на ўвазе. А на трэцім месцы былі самыя упоратыя, значыць, Снайдер з Уэйленам, якія былі, ну, можна сказаць, такімі артадаксальнымі
артадаксальнымі буддыстамі, ось як зрэшты і зразумела з цытаты, якую мы чыталі, так? То бок вось гэтае крытычнае стаўленне, да, да таго, што ён там называе юдзейска-хрысціянска, марксісцкі там гэты захад, так, капіталістычны. Вось. Гэта, напэўна, у Снайдера найбольш як бы яскрава выражанае, так, з іх усіх. Вот. Такім чынам вось утвараецца яшчэ адзін трыумвірат, да? Калі звычайна кажучы пра бітніцкі трыумвірат гавораць, значыць, пра Бэраўза, Керуака і Гінзберга, то тут такі, можна сказаць, буддыйскі ці нават, ну, не трыумвірат, а чацвёрка, да? Не тройца, а чацвёрка ўтвараецца, вот, Гінзберга, Керуака, Уэйлена і Снайдера. Вось. Ну, яны як бы адразу пачынаюць актыўна абменьвацца ідэямі, так, збліжаюцца, як бы разам з Керуакам Снайдер жыве у Каліфорніі, Мілвэлі, у такім месцы, так, у нейкай такой сваёй, я не ведаю, хібары, вось, значыць, як ён і звыклы зрэшты, да, сярод лясоў, і вось гэтыя размовы і гэтыя іхныя сустрэчы, вандроўкі, супольны досвед, ён будзе потым ствараць аснову раману Керуака «Бадзягі Дхармы», так, «Дхарма Бамс». Вось. Там выступае Снайдер пад імем Джеффі Райдера, так? Значыць, ну, на той момант трэба сказаць, што Керуак, як мы казалі учора, страціў усякі інтарэс да літаратуры, можна сказаць. Бок усё, што ён піша на той момант, гэта якраз буддыйскія тэксты, ось, вершы, нататкі, нейкія канспекты з кніг, вось, усё гэта потым актыўна абмяркоўваецца з тым жа Снайдерам, так, і ў лістах з сябрамі, то бок ён ужо, так сказаць, кажа, навошта літаратура, калі ёсць дхарма, штосьці ў гэтым духу. Вось, ну, як бачым, да, такі максімаліст, да? Вось, з аднаго канца ў канец яго хістае, ну, ён быў такі проста апантаны чалавек Джек Керуак. У адрозненне ад таго ж самого Снайдера, які, вось, і нават тут «Дхарма Бамс», мы бачым такога фактычна проста спакойнага, як бы, вясковага хлопца, так, ураўнаважанага, так, у якога вось гэты спакой проста з яго сыходзіць самога. Ну, вось. Штосьці ў гэтым ёсць, я думаю, да? Вось, то бок, як я ўжо казаў, так, значыць, Снайдер працягвае вывучаць буддызм. У ліпені 55-го года афіцыйна робіцца буддыстам, то бок прымае прытулак, refuge, да, значыць, у гэтых у трох каштоўнасцях Будда, Дхарма, Сангха, ось, то бок і робіцца вучнем японскага дзенавага майстра. Вось, і потым адбываецца ўжо згаданае вышэй знаёмства усіх нашых бітнікаў асабістае, і потым 7 кастрычніка 55-го года знакамітае чытанне ў The Six Gallery, вось, у якім чытае Снайдер, у якім чытае Гінзберг свой йокат, вось, то бок, як бы, бітніцкі рух выходзіць на прастор, на шырокі прастор. Ну, вось. Снайдер увесь час як бы працягвае пісаць, але такое адчуванне, што, як і ў выпадку з Керуакам, ягоныя літаратурныя амбіцыі ўжо на той момант адыходзяць неяк на задні план. Ну, гэта маё такое асабістае ўражанне. Таму што ўсё-такі першым для яго робіцца вывучэнне менавіта буддызму, і ён несупынна вандруе, то бок несупынна ездзіць у Японію, так, да сваіх майстроў, вось, у сваёй традыцыі, і, адным словам, вельмі шмат там знаёміцца з мясцовымі, так, інтэлектуаламі, то бок ён увесь час так ось падарожнічае. Вот, падарожнічаў таксама ён у Індыю, здаецца, на гандлёвым караблі ён таксама працаваў, прынамсі, вось тое, што ёсць ягоны верш про то, як ён там праз паўсвету так вяртаецца ў Амерыку, плыве вакол, значыць, арабскай паўвыспы,
Ось, здаецца, у Чырвонае мора, да, туды ўплывае. Ось, і вось верш 58-го года называецца «Папеўка марака». Ось, верш пра 59-го, выбачаюся. «Папеўка марака». Верш пра каханне, так? «Дзе ты, шалёная моя? Што? Хто цяпер з табой? Табе анігаткі паўсюль, мне згадак неспакой. Мы стаць маглі бацькамі, завесці ўласны дом. Не дбала ты, і я не дбаў. Так з часам і плывём. Я сёння ў труме працаваў. Наверх выходзіў зрэць. Навокал чайкі, мора соль, ды гор арабскіх медзь. Я бачыў шмат самотных мест, бясконцых хваль абшар. Шмат страціў, шмат спасціг. Спазнаў, што свет і праўда шар. Калі б былі мы разам, збяднеў бы акаём. А так, пад ціскам кніг, краін, я, што пад камянём». Тут водгук, напэўна, верша Філіпа Ларкіна пра паэзію ад'ездаў. Верша на той момант яшчэ не напісанага. Ось, то бок, наадварот, можна сказаць, што это верш Ларкіна быў водгукам верша Снайдера. То бок, тут фактычна разглядаецца дылема вось гэтага ладу жыцця, аседлага і вандроўнага. То бок, ён бы і хацеў быць разам з сваёй каханай, вось, і жыць, так сказаць, там, і дбаць, магчыма, але ён усведамляе, што гэтым бы ягонае жыццё абяднела. Вось. Але з другого боку і ў вандроўках гэтых фактычна бясконцых шчасця няма, таму што, як ён кажа, пад ціскам кніг і краін, ось, нібыта пад камянём. То бок, ну, напэўна, дай Бог кожнаму той ціск, вось, але у момант вось такі падчас цяжкой працы, так, ён раптоўна ўсведамляе, што хацеў бы, можа быць, чагосьці іншага, то, што называецца звычайнага чалавечаскага шчасця. Ось, ну, пакуль яно яму не дадзенае. Ось, але будзе, я думаю, 100% дадзенае пазней. Ось. То бок, так, гэтая пара такіх вось вандровак ранейшых у гісторыі бітнікаў, але гэтым разам ужо фактычна вандровак хутчэй замежных. Ось. Калі ў 40-х і 50-х, ну як, 40-х яны збольшага вандравалі па штатах, у 50-х дадалася як Мексіка, ось, яны даволі, а з канца 50-х недзе ўжо як бы яны вандруюць, я б сказаў, разам як бы па цэлым свеце, прычым так як бы, ну, праграмна, так, там Японія, Індыя, у асноўным як бы Азія якраз, таму што іх якраз цікавіць буддызм. То бок, у 60-м годзе разам з Аланом Гінзбергам і Пітерам Арловскі, ягоным хлопцам, да, можна сказаць, з якім яны пазнаёміліся, Гінзберг з Арловскім якраз у 54-м годзе у Сан-Францыска. Вось, і яны, значыць, разам са Снайдерам едуць у Індыю і наведваюць Бодхгаю, так, як бы месца, дзе Будда дайшоў прабуджэння, так, прасвятлення. Вось. Усё вось гэтае глыбіннае вывучэнне буддызму ў выпадку Снайдера якраз выліваецца у тэкст, які мы чыталі на пачатку. Вось гэты буддыст анархізм, так, буддысцкі анархізм. Ну, ягонае значэнне цяжка пераацэніць, ну, на мяне он у свой час як бы вельмі паўплываў, вось, і то бок вось гэты заклік менавіта да актыўнага жыцця, ось, не замірэння з нейкімі такімі чыста ўнутранымі там духоўнымі уласнымі нейкімі адкрыццямі, плюс штосьці накшталт вось такога, як бы, можа быць, у чымсьці наіўнага, так, накшталт праекту будучага грамадства. Штосьці, з чаго такія людзі, як Керуак ці Букоўскі, ну, проста пасмяяліся б, да, вось гэтай ўсёй там безграшовай там крэдытнай эканомікі, ну, вось, ну, актуальна да сённяшняга дня і сям там, дарэчы, рэалізоўваецца.
это нельга этого адмаўляць, да? Вось гэтай ідэі там неабумоўленага базавага доходу, так, якія на захадзе даволі папулярныя, ну ці прынамсі былі папулярныя, да, вось да пачатку ўсіх вось гэтых войнаў і гісторый, так сказаць, з Расіяй. Гэта якраз водгукі якраз 60-х, так, вось тагачасных ідэй, якія нараджаліся ў бітнікаў, якія потым пераймалі хіппі, вось, ну, такі быў час, вот. І што можна сказаць, што многія з гэтых ідэй яны да сёння як бы, ну, застаюцца нерэалізаванымі і па-ранейшаму ўспрымаюцца як прагрэсіўныя. Кімсьці нават, можна сказаць, і не крытычна ўспрымаюцца як прагрэсіўныя. Але з чым як бы асабліва не паспрачаешся, дык гэта якраз з ідэямі экалагічнага руху, які тады фармаваўся і часткай якога Снайдер вельмі так арганічна зрабіўся. Ось, ну ён, як я ўжо казаў, ён меў, напэўна, быў найбліжэйшы да прыроды з усіх нашых бітнікаў. Ну, ось, таму ягоныя, ну, нешматлікія вершаваныя кнігі, яны, ў прынцыпе, вельмі часта з тэмай экалогіі працуюць, закранаюць яе. Зноў жа, вам, так сказаць, на літраж ёсць падборка Гэри Снайдера. Вось, і ягоныя экалагічныя вершы вы там таксама знойдзеце. Зноў жа, Снайдер, ён такі, у адрозненне ад Гінзберга, ён паводле тэмпераменту, ці адрозненне ад Керуака, значыць, паводле тэмпераменту такі непалымяны. Вось гэты буддысцкі анархізм, это, напэўна, самы ягоны палымяны тэкст, але ён не паэтычны, як вы бачыце. Вось, то есть ён такі спакойны, ён такі вось апісальны, вельмі сузіральны аўтар. Вот, і нават калі ён супраць чагосьці пратэстуе, то гэта такое вельмі, такі пратэст вельмі стрыманы, ось, вельмі такі буддысцкі і дзэнавы, можна сказаць. Ось. Калі яшчэ нешта згадаю з нагоды маніфеста, так, буддысцкага анархізму, то скажу, а калі не згадаю, то скажу значыць, у цыкле прысвечаным сацыяльна ангажаванаму буддызму, так. Вось. Для мяне важны Снайдер, апрача таго, што вот ён эколог, анархабуддыст, вось, паэт, ён перакладнік кітайскай паэзіі, японскай і кітайскай таксама на ангельскую мову, і от што цікава, менавіта кітайскай ён перакладаў Ханьшаня, то бок дзякуючы яму я фактычна сам адкрыў гэтага аўтара. Ханьшань это проста вось такі пустэльнік буддыйскі, так, вядомы, па-мойму, калі не памыляюся, з імперыі Сун, это значыць 11 стагоддзе недзе, ну это трэба удакладніць з галавы, не памятаю. Ось, але як бы, ну, захапленне Снайдера як бы, ну, усходам, яно як бы, ну, справа ўсяго жыцця, і яно працягваецца да сённяшняга дня. Ось, на шчасце. Галоўнае, зычым яму здароўя, вось, і даоскага даўгалецця. Ось, таму што даосы там паводле легендаў там і 200, і 300 гадоў жылі некаторыя. Вось для іх у Кітаі неўміручасць якраз і азначала даўгалецце. То бок неўміручасць як спосаб пазбягання смерці. Вот, і я думаю, што Снайдер вось пры ягонай такой сціпласці, ён, напэўна, з усіх бітнікаў быў такі, што называецца, найменш пракляты паэт. Жыў такім самым, што не на ёсць, як бы цвярозым жыццём straight edge, да? Менавіта ў буддыйскім духу. Ось. Я таксама перакладаў Ханьшаня, сёння не буду зачытваць, таксама раю вам знайсці на літражы, я перакладаў яго якраз з ангельскай мовы, існуе недзе каля 10, па-мойму, перакладаў на ангельскую, і адзін з іх пераклад Снайдера. Ось, але я перакладаў з іншага там, з іншага перакладніка, ось, які больш літаральна, можа быць, менш паэтычна перакладаў Ханьшаня. Ось. А мы з вамі пачытаем нашага яшчэ Снайдера, яшчэ 2 вершы, я б сказаў, адзін з іх
паводле яго называецца кніга 83-го года X-Handles, тапарышчы. Ну, ось, это даволі такі для Снайдера і характэрны і стыль, і тэма, і ўсё астатняе. Тапарышчы. Неяк у апошні тыдзень красавіка пасля абеду я паказваў Каю, ягоны сын, як кідаць баявую сякерку. Паабарот, і яна засядзе ў пні. Кай згадаў, што ў майстэрні ляжыць і прынёс яе, каб мець уласную зброю. Зламаная рукалатка калуна за дзвярыма дастаткова доўгая для тапарышча сякеркі. Мы падразаем яе і разам з рабочай сякерай нясем да калоды. Я пачынаю абчэсваць старую рукалатку, і тут у мяне ў вушу гучыць фраза, упершыню прачытаная ў Эзры Паунда. Пры вырабе тапарышча па ўзор не трэба хадзіць далёка. І я кажу Каю, глядзі, мы зробім табе тапарышча паводле тапарышча сякеры, якой працуем. Ён разумее. І я зноў чую. Гэта злудзі, з прадмовы да ягонай Вэньфу, літаратурнай паэмы, 4-е стагоддзе. Пры вырабе тапарышча з дапамогай сякеры па ўзор не трэба хадзіць далёка. Мой настаўнік, Шысян Чэнь, шмат гадоў таму пераклаў і выкладаў нам гэтую паэму. І я разумею, Паунд быў сякера, Чэнь быў сякера, я сякера, а мой сын тапарышча, што хутка само возьмецца за працу, стане ўзорам і прыладай. Толькі так і перадаецца рамяство культуры. Мне здаецца, нездарма это адзін з самых ягоных вядомых вершаў. Бо фактычна это просто апавядаецца нейкая гісторыя, ось, якая мае такі нечаканы просто метафарычны фінал, якім уся вось гэтая алегорыя, так, это папярэдняя, раптоўна праз успамін ягоны, так, раптоўна набывае такую вось аб'ёмнасць, так. Ягоная думка робіцца абсалютна яснай. То бок сапраўды я на это глядзеў і, значыць, знайшоў эту паэму лудзі, ну, больш за тое, я нават сабе дазволіў, яна настолькі мяне захапіла, так званая літаратурная паэма. Это адзін з самых першых, сапраўды, з 4-го стагоддзя, адзін з самых першых у гісторыі трактатаў па стылі літаратурным. Як бы, фактычна, як бы, падручнік, так, і адначасова, як бы, крытычны так трактат, да, які паказвае, як не трэба пісаць, як варта пісаць. Это, ну, і все там жанры разбіраюцца, там, это просто нешта фантастычнае. Вось яго адкрыў Паунд, пра якога мы ўжо таксама казалі ў ранейшых стрымах, так, якога там вот прапушчаны, дарэчы, Фіналоса, да, ці Фінальёса, першы, значыць, свецкі заходні буддыст, ось, у прынцыпе, амерыканец, так, які яшчэ ў канцы 19-го стагоддзя прыняў буддызм і які дапамагаў, як бы, адкрываць усходнюю культуру, японскую, кітайскую, перадусім на захадзе, які для Паунда меў агромністае значэнне і паўплываў на развіццё ўсёй сучаснай літаратуры, найперш паэзіі 20-го стагоддзя на захадзе. Вось, дык чамусьці Снайдер не згадаў Фінальёсу, вось, але вось гэты сам факт перадачы вось гэтай традыцыі, так, з усходу на захад, вось, і сціпла кажучы да нас з вамі, вось, праз Снайдера, ён там абсалютна, так сказаць, прасочваецца, так, у гэтым вершы. Таму мы, так сказаць, дзякуем нашаму Гэрі Снайдеру за ягоную навуку. Вось, за тое, што ён нам перадаў, ну, мне ў прыватнасці, пазнаёміў мяне з Ханьшанем, пазнаёміў мяне з Лудзі, вось, і іншымі аўтарамі, якія вартыя. Вось шкада, што я яшчэ так, пакуль не вывучыў кітайскую мову, а вось і все мае спробы пакуль яны там, значыць, плёну не даюць, скажем так, але я паціху вучуся. Ну, на шчасце, як бы існуе ў Беларусі школа пэўная, так, перакладаў з кітайскай, і выходзяць кнігі, вось, нават там у афіцыйных выдавецтвах, даволі шмат іх выдалі, ну, вядома,
пры падтрымцы, так сказаць, кітайскіх уладаў, так, вось інстытута Канфуцыя і іншых. Ну, вы ведаеце, так, лепей за мяне, вось, якую палітыку праводзіць Кітай в апошнім часам, так, і такім чынам нам перападае ад гэтага тое, што на беларускай мове з'яўляюцца пераклады з кітайскай. Калі я не памыляюся, перакладнікам з'яўляецца Мікола Метліцкі. Мне здаецца, што не так даўно ён памёр, так, але дагэтуль ён паспеў выдаць даволі шмат перакладаў з кітайскай. І вось калі мы будзем, можа быць, нешта рабіць пра кітайскую паэзію, то мы да гэтых перакладаў, безумоўна, звернемся. Ось, а пакуль тое мы прачытаем яшчэ адзін верш Гэри Снайдера, напісаны ўжо ў 91 годзе, так? Верш прысвечаны ягонаму сябру Лю Уэлчу, таксама аднаму з бітніцкіх паэтаў сан-францыскага рэнесансу, які, ну, меў, так сказаць, менш, скажем так, шчаслівае жыццё і скончыў жыццё самагубствам. Вось. І прычым фактычна часткова, ну, не па віне Снайдера, але як бы ў прысутнасці, не ў прысутнасці. Проста ён жыў у Снайдера, як у Снайдера многія жылі, так, разам з ім там на прыродзе, пажыць, патусавацца любілі ўсе. І вось Лю Уэлч быў адным з іх, але ў яго былі праблемы псіхічная, так, вось, і ён, так сказаць, пакінуў нейкую цыдулку апошнюю там Снайдеру, узяў там ягоны пісталет, вось, рэвальвер, і сышоў кудысьці ў лясы. І калі проста Снайдер вярнуўся з працы там, так, вось этого дзяжурства свайго, ён прыйшоў, ён убачыў, значыць, што Лю Уэлча няма, это быў 71 год, і ён, так яго і не знайшлі, вось. Засталася толькі цыдулка. Вось такая. І адсутнасць вось гэтага рэвальвера як бы наводзіць на думку, што Лю Уэлч, напэўна, скончыў жыццё самагубствам. Вось, але Снайдер сам яго лічыць проста зніклым без весткі. І вось гэты верш прысвечаны ягонай памяці. Лю Уэлчу снегапад. Снегапад у сакавіку. Я сяджу ў белым водбліску і чытаю дыплём пра цябе. Твае вершы, тваё жыццё. Аўтар – мой студэнт, нават мяне цытуе. 40 гадоў з таго дня, як мы жартавалі на кухні ў Портлендзе. 20 гадоў, як ты знік. Усе гэтыя гады і іхныя імгненні, трэск шкварак, грукат дзвярэй машыны, вершы, выпрабаваныя на сябрах. Усё стане яшчэ адной папкай, яшчэ адным слабым тэкстам. Але жыццё працягваецца на кухні, дзе мы ўсё яшчэ смяемся і гатуем, гледзячы на снег. То бок тут Снайдер, як мы разумеем, як бы параўноўвае сябе з Лю Уэлчам, і як бы, не гледзячы на розніцу іхных лёсаў, ён ведае, што аднойчы будзе з ім тое самае, што з Лю Уэлчам. То бок ён таксама будзе проста, ўсё, што з ім было, вот это ўсе ягоныя вершы, і гэта проста стане яшчэ адным, як ён кажа, там, слабым такім пераказам, так, нейкім дыплёмам, вот, ці там вот яшчэ адным стрымам на канале на маім, так, і там у цыкле, значыць, спрачніў шуньяту. Вось. І тым не менш ён кажа, што мае сэнс працягваць, так, што мы ўсё яшчэ смяемся, і больш за тое ён як бы дзякуючы вось гэтаму снегу, так, это ўспрымае, як што гэты момант як бы тагачасны у гэтым Портлендзе і цяперашні, што это адзін і той жа момант. То есть ён не скончыўся, не спыніўся, мы ўсё яшчэ смяемся і гатуем, гледзячы на снег. Ось. Гэта нагадвае надзвычай верш Бо Дзюі.
Вось. І адзін нават з маіх уласных вершаў, пра які я як бы не падумаў, рыхтуючы вось гэты стрым, верш такі называецца «Будзьві» з летняга часу 2013 года, пачатак я ўжо не прыпомню, вось, але там таксама верш пра адсутнасць часу, вось, і пра тое, значыць, што таму і сёння завітаюць нашчадкаў цені да мяне і сяброў на чашу. То бок людзі з будучыні прыйдуць да нас у госці. То бок фактычна это тая самая сітуацыя, што апісваецца ў Снайдера. Так? То бок мы з табой сядзім па-ранейшаму на этой кухні ў Портлендзе, вось, а нейкія студэнты там нас вывучаюць, значыць, спрабуюць зазірнуць у нашае жыццё. Вось такім пераменным поспехам, што называецца. Вось, ну, яны, так сказаць, ім рады, чаму не. Вось. Ну, шкада, што з сабой кніжкі гэтай не взяў, але можаце, калі у вас ёсць это самае 10-летні час, то можаце яго гэты верш прачытаць. Я яго цяпер вось так проста не знайду. Але, па-мойму, это самы першы верш у гэтай нізцы. Летні час. Маёй. Зробім яшчэ стрым пра кітайскую паэзію, пагаворым і пра Будзьві і пра астатніх. Вось. Такім чынам пра Снайдера мы пагаварылі. І наступны у нас на чарзе самы што не ёсць сапраўдны бітнік з Японіі Нанао Сакакі. 23-го года нараджэння, ось, то бок аднаго да Куэйлена, так. Сябар Снайдера. І, можна сказаць, такі вось незалежны бітнік, паколькі ён не амерыканец, вось. Але магу сказаць, што ну, это моя інтэрпрэтацыя, але мне здаецца, што ў той час, канец 40-х, пачатак 50-х, феномен, які мы ведаем, вот як Beat Generation, гэты рух, ён насамрэч быў як бы інтэрнацыянальны, то бок паралельна, не ведаючы там адны пра адных, вось, падобныя рэчы адбываліся ў цэлым шэрагу краін, вось, як на захадзе, так і на ўсходзе. І, ну, дакладна мы ведаем пра Чэхаславаччыну, так, вось пра Бонда і пра ягонае кола, вось гэтых маладых сюррэалістаў, якія потым разышліся з сюррэалізмам, пра якіх мы казалі ў стрыме пра Бонды, так. Вось у Японіі быў Сакакі, значыць, у Чылі быў Ніканор Парра і Алехандро Хадароўскі і Энріке Лін, і іншыя людзі вакол іх. Это быў вельмі падобны насамрэч дзвіж, ось, ну, як бы многія з іх як бы сталі пазней вядомымі. Ось, ну, Хадароўскага, я думаю, Алехандро Хадароўскага ведаюць усе, дзякуючы таму, што ён своечасова эміграваў ва Францыю, якраз, дарэчы, таксама ў 50-тыя гады. Ну, адным словам, як бы атмасфера эпохі, я думаю, вось гэты пасляваенны авангард, это все вам павінна быць болей-меней ужо ясна. Вось. Дык вось Нанао Сакакі нарадзіўся ў беднай сям'і. Вось, бацька быў рамеснікам, значыць, фарбаваў вопратку, і фактычна праз 8 гадоў пасля нараджэння Нанао ён збанкрутаваў. Вось. Нанао это ў перакладзе, калі не памыляюся, азначае сёмы сын. Вось, мне здаецца, што ён не быў там сёмым сынам, ось, па факце. Вось. Але бедная была сям'я. Вось, паходзілі яны з выспы Кюсю, это значыць вобласць Кагосіма. Я думаю, што вось аматары чаю, гарбаты, так, зялёны асабліва, яны павінны добра ведаць гэтую назву, таму што у Кагасіме якраз выдатныя ураджай зялёнага чая, ось, і многія. Я
не ўпэўнены. Можа быць, это з ябукіты, тое, што я сёння п'ю. Вось, але раней даволі часта у нас тут завозілі менавіта з Кагасімы. Это адна з такіх найлепшых, як бы, адзін з найлепшых гатункаў чая, вось гэта горная сэнча, так, і менавіта з Кагасімы. Вось, так што за Нанау Сакакі. Вось. То бок, пасля гэтага нам давялося фізічна працаваць. Ось, што ён там рабіў, я не ведаю. У школу ён все-таки схадзіў, то есть там была абавязковая, як бы абавязковая школьная адукацыя, ось, у 30-х годах, так. Ось, ну, але потым, што было, мы ведаем, прыйшла вайна. Ось, японскае грамадства, ну, в прынцыпе, яно вот было мілітарызаванае ўжо фактычна лістам не з пачатку 20-го стагоддзя. Ось гэты ўздым нацыяналізму. Нават, здаецца, Курасава, ось, нам всім вядомы рэжысёр, паспеў зняць падчас вайны адзін з такіх вось, ну, прапагандысцкіх нацыяналістычных фільмаў. Ось, японскі. Не так даўно мне трапіўся, і это просто... Але ж адразу пасля вайны зняў фільм такі, як всё было насамрэч. То бок, якраз пра ціск, вось пра гэтую цэнзуру, пра прапаганду, то бок, як бы зрабіў працу над памылкамі, але падчас вайны ён яшчэ зусім малады, там, да, здымаў якраз вось гэты такі фільм японскі, які надзвычай нагадвае савецкія фільмы 30-х гадоў. Вось такія вось, там, перамога, там, весёлыя ребята, там, как, ну, это вот вся штука. Ось. Адным словам, як я называў, з этих калгаснікаў, кубанскія казакі, там щось. Кубанскія казакі ўжо 50-х гадоў фільм. Ну, адным словам, хто разбіраецца, не праблема знайсці, там знайдзіце першы фільм Курасавы, і вы просто кайфанёце, я думаю, ад яго даволі так значна. Вот. Такім чынам, грамадства было такое сфанатызаванае, вось, і я думаю, далёка не трэба хадзіць па прыклады. Тых, хто жыве ў Беларусі, там, у Расіі, цудоўна адчувае сёння, што гэта такое. Вось, і яго забіраюць, Нанау забіраюць у войска, вось, маладога пацана, так, яшчэ ў 41-м годзе, так, калі не памыляюся. І ён ідзе, ну, пачынаецца вайна якраз, да, з Злучанымі Штатамі, але забіраюць недалёка. Ось, пашкадавалі, то бок ён фактычна служыў на сваім родным востраве, ось, на Кюсю, там, на заходнім узбярэжжы, карацей, вартаваў радар, так, ну, ось, хтосьці вартаваў там горы і тайгу, так сказаць, ад пажараў, хтосьці там хацеў на маяку працаваць, а вось Нанау працаваў, значыць, на радары. І як там пра яго пішуць, што ён якраз назіраў там на ўласныя вочы, як якраз гэтага іхнага там аэрадрома, якраз адтуль узляталі, так сказаць, самалёты, значыць, адыходзілі гэтых маладых вот этих хлопцаў сфанатызаваных, вось гэтых камікадзе, так, якія там неслі веліч, так сказаць, Японіі, ось, пад уплывам, калі не памыляюся, нейкіх там таксама наркатычных сродкаў, ось, лёталі бамбіць Злучаныя Штаты. Ось. А што рабіў Нанау той час? А Нанау кніжкі чытаў. Ось. От ён сидзеў, так сказаць, ну, у гэтым ён чымсьці нагадвае майго бацьку, які, значыць, працаваў на заводзе, там, каля печы, і там аператар, да, там штосьці ўключыў, а сам кніжку чытаў. Вот. Ну, як бы, гэта магло па-ўсякаму скончыцца, вот, але пашанцавала, што, як бы, людзі абіралі сабе такія заняткі, да, ну, ці не абіралі, як выпадку Сакакі, да, яму проста пашанцавала, якія дазвалялі ім, як бы, ну, духоўна развівацца. Ось. Дык вось як развіваўся духоўна Нанау, так, ён, значыць, чытаў там самую розную забароненую літаратуру. Ось. Ну, яна сапраўды была забаронена, так, цэнзура была адносна мяккая. Мы ведаем, значыць, са стрыму пра японскіх сюррэалістаў, значыць, што так, іх там пераследавалі, іх там забаранялі, але, ну, як бы даволі лайтова. Ось. То бок, здаецца,
толькі адзін з іх як бы загінуў падчас вайны, але менавіта там у войску, так, а астатнія, ну, адседзелі, іх адпусцілі, вот, альбо там прымусілі працаваць на прапаганду японскую, вось, то бок, але была забарона, была, таму што якраз папулярнасць якраз ідэй камуністычных была вельмі вялікая ў Японіі, недзе яшчэ вот у 10-20-х годах, так? Вот. Ну, там здарылася тое самае, што з Амерыкай і Японіяй пасля Другой сусветнай. Там Японія перамагла Расею, але як бы расійскі культурны ўплыў толькі ўзмацніўся в Японіі. Шмат перакладаў выходзіла, там класікі, вось, і марксізм якраз, і ўсё астатняе трапляла у Японію праз Расею. Вось. Ну, это недавно прачытаў на адным, дарэчы, расійскім тэлеграме, што японцы называлі расійцаў дурныя еўрапейцы. Дурныя белыя, дурныя заходнікі. Як бы ці это праўда, ці не ведаю, але гэта, ну, в рамках самакрытыкі пісалі нейкія там расійскія япаноліі, ось, на сваім канале. І вось у гэтых дурных, так сказаць, яны пераймалі шмат чаго, там, Толстого, там і іншого. Вот. Дык вось, хто чытаў Нанау, да, Крапоткіна, Why not? Ну, Крапоткін по-французску там пісалось больше. Вот. Ніцше, Шопенгауэра, Маркса. Ось, то бок, сапраўды, гэта на той момант было ўжо забаронена. Так, падчас вайны там 100%. То бок, это ўсё там заходні, там камуністычны ўплыў. Вось, і, так сказаць, вось чалавек самаадукоўваўся. Але таксама чытаў Шекспіра, там, Рыльке, да? І іншы, то бок, не толькі забароненую, але і дазволеную літаратуру. Вось. Ну, вайна скончылася, мы ведаем чым. Вось, параза Японіі, там это эканамічна, это было як бы жахліва, таксама, як і, я не ведаю, пасля паразы Нямецчыны, напэўна, у першай сусветнай, ну, прынамсі, нейкі час, да, было, ну, страшэннае разбурэнне, это ўсё трэба было аднаўляць, вось, людзі былі проста без працы, хадзілі, у тым ліку, вот, і Нанау, так, ён проста бадзяўся, там, бамжаваў, вось, нейкі час, ну, але там быў фактар всё-таки прысутнасці амерыканцаў, вот, потым, значыць, ну, это пазней, да, пачалася тут карейская вайна, адным словам, амерыканцы ўсё-таки укладалі грошы, вось, як у Японію, так і, натуральна, у Нямецчыну, вось, пасля вайны. Дык вот, пашанцавала Нанау чым? Ён трапіў на працу ў такое выдавецтва прагрэсіўнае Кайзо-ша, вось, заснаванае яшчэ ў 19 годзе адным такім вось японскім інтэлектуалам Санэгіко Ямамото, так? І гэтае выдавецтва выдавала шмат перакладаў заходняй літаратуры, вось, запрашала ў Японію такіх вот зорак заходняй думкі, там, як Бертран Рассел, вось, Альберт Эйнштайн і іншыя. І такім чынам, як бы, ну, і там, як бы, Нанау дастаткова нахапаўся, вось, працуючы гэтым выдавецтве, але ён працаваў не з тэкстам, я так разумею, што ён працаваў, як бы, асістэнтам, проста вось такім хлопчыкам на прыбягушках, так, пасыльным у самога Санэгіко Ямамото, вось. Той памёр у 52-м годзе, да, і вось тут такі цікавы момант, то бок, ці гэта было прычынай таго, што Нанау з выдавецтва сышоў, таму што як бы у яго не было ўжо як бы свайго як бы патрона, так, апекуна, вось там, ці, як ён сам потым пра сябе расказваў, ён проста ўсвядоміў, што гэта проста не для яго, а як гэта здарылася, там амаль такая буддыйская гісторыя, што ён як бы выйшаў з працы і раптам убачыў, значыць, бомжа, вось, ну, фактычна, якім сам быў яшчэ пару гадоў таму, так, але ён убачыў этого бомжа, вось, які сядзіць, значыць, у яго там міска з рысам, і гэты рыс, ён так вот проста ззяе на сонцы, проста як дыяменты, нейкія перліны, і вось, это сам, яму так захацелася, вот, а гэты бомж, ён такі свабодны, разняволены, там, сонца ззяе, такі кайф, нагадвае, это адзін з апошніх гэтых фільмаў, да, Вернера Герцага, да, по-моему, там японскі, вось, таксама пра чувака, які працуе, значыць, у этих
мыйшчыкам прыбіральню, да. Забыў назву, зараз не скажу, не так давно. А вось, ну, я просто чытаючы вось гэтае апісанне, як Сакакі сам апавядае гэты момант, я чамусьці у мяне вось гэты фільм узнікае, вось гэты вот кайф ад простых, як бы, рэчаў, так. І ён, як бы, яго тады ўсведамляе і пастанаўляе проста сысці з гэтай працы, свабода, так сказаць. Вот, ну, як бы, што можна сказаць, малады чалавек, да, яму яшчэ няма, так сказаць, 30 на той момант, вось, а ён ужо стаміўся ад жыцця, так, ад этого ўсяго. Вось, ну і пачынае такі звычайны багемны лад жыцця. Вось, не абы-дзе, самім Токіо, так, і, ну, як і дагэтуль. І фактычна у Токіо быў квартал Шинджуку, вось, які называюць, значыць, лацінскім кварталам тамтэйшым, да? То бок там тусавалі проста, вось, ну, тое, што было ў Нью-Йорку, тое, што было ў Сан-Францыска, вось, у той самы час, дык у Токіо адбывалася таксама, то бок все тыя мастакі, там паэты, літаратары, музыкі, хто заўгодна, так? Яны тусілі там і, значыць, фактычна зноў жа, так, напэўна, нядобрае жыцця, яны па-свойму хаваліся ад таго, што адбывалася наогул, таму што, як бы, ну, заканчэнне Другой светнай вайны, як бы, яшчэ нічого не скончылось, так, а адбывалася Карейская вайна, якая была надзвычай крывавая, вось гэтае супрацьстаянне, так, паміж поўначчу і поўднем, фактычна яшчэ не скончанае да сённяшняга дня, калі так вот падумаць, да, вот, і ў глобальным сэнсе таксама. Ось, то бок, амерыканцы якраз ось іхныя вайсковыя базы ў Японіі надзвычай спрыялі як бы эканамічнаму развіццю Японіі, то бок лічыцца, што, ну, это было адным з фактараў, да, это Карейская вайна, што чытаў фразу, што Японія разбагацела на Карейскай вайне. Ось, то бок, не ведаю, за што купіў, за тое прадаю, магчыма, так, але, ну, это быў, безумоўна, адзін з фактараў, то бок тады развіццё сталася проста культам, то бок Японія, японцы зноў, так сказаць, узялі сябе ў рукі, сказалі, так, мы адбудуем, так сказаць, сваю краіну пасля няўдалага праекту імперыі, так, і ўсім дакажам, да, што мы найлепшыя. І вось усе там лётаюць, усе там будуюць, значыць, сваю капіталізм свой з чалавечым тварам, так. А вось гэтыя ўсе раздзяўбаі японскія, ім проста, ну, вот это як серпом па адным месцы абсалютна нецікава. Вот, все гэта іхнае развіццё. І вось яны, значыць, у гэтым сваім Шинджуку, значыць, па гэтых сваіх барах, там, саке, вот, сядзяць і, так сказаць, хаваюцца ад этого ўсяго, вось, вядуць багемны лад жыцця, так? Ну, але не толькі, так, там бухаюць. Як бы, вот, Нонао, як бы, ён сам вельмі шмат часу праводзіў у публічных бібліятэках. Ну, вот, і чытаў все магчымае, так, вось нездарма яго там называлі прафесарам, так, вось у гэтых колах, ось, прычым, ну, я кажу, чалавек без, фактычна, ну, без адукацыі, так, там толькі з пачатковай школы, вось, але пры гэтым такі вось штосьці накшталт інтэлектуальнага гуру, так, можна сказаць, вось, ну, бібліятэкі вялікая рэч, да, мы ведаем, што абсолютна тая ж гісторыя ў Чарльза Букоўскага, так, ён таксама праводзіў у бібліятэках публічных вялікую колькасць часу ў маладосці, якраз, ну, ўжо не ў тыя гады, а крышку раней, так, недзе ў 40-х, 50-х, вось, і да таго, як пачаў, так сказаць, сваю кар'еру там працоўную, так, з этого фактотума і іншых, вось, і фактычна большасць таго, што прачытаў за жыццё Букоўскі, да, вось, это якраз у тыя часы. То бок не вылазіў, да, там, з бібліятэкі. Вось, так і тут, то бок, самае, ну, тая ж самая гісторыя Бонды, калі возьмеце, абсалютна тая самая паралель. Вось, бібліятэка Умпрума, бібліятэка, ну, мастацка-прамысловага музея, да, як сам згадваў у Празе, вось, бібліятэка нацыянальнага музея, нацыянальная бібліятэка Клементына, то бок, это там, дзе ён у дзень сидзіць і чытае, для таго, каб потым увечары ісці, так сказаць, у бар, нажирацца півам, так сказаць, і іншым, ось, і хадзіць па горадзе. Як это яны все спалучалі, паспявалі, цяжка сказаць, але я думаю, што, як бы,
малады арганізм, так сказать, здольны, і маладыя мазгі здольныя на такія рэчы. Ось. Так што вось такія вынікі. Значыць, у 59-м годзе яму падалося мала нашым нанау проста гэтага ладу жыцця, і ён сказаў, што ўсё проста дастала, сыходжу у горы. Ось. Там ён засноўвае, значыць, штосьці накшталт акадэміі бамжоў, да, акадэміі бадзягаў, так, па-ангельску бам акадэмі. То бок, ну, фактычна узнаўляе традыцыйны як бы японскі лад жыцця. Вось гэты традыцыйны лад жыцця, вось гэтай каштоўнасці, якім ім все мазгі, так сказаць, прасвідравалі перад вайной, вот, і як бы раптоўна яны іх пераадкрываюць. Вот калі вы памятаеце наш стрым пра японскі сюррэалізм, то там былі як бы дзве такія версіі, дзве манеры пераймання, так, заходняго ўплыву. Адна з іх это вось непасрэдная, там чытанне на мовах арыгіналу, там вось заходняй літаратуры, так, і стылізацыя пад заходнікаў, часта пераезд за мяжу на захад, там у Парыж, яшчэ кудысьці, у Лондан, вось, а другі спосаб это быў такі каранізацыя. Каранізацыя, значыць, заходняй культуры і пошук ва ўласнай як бы культурнай традыцыі вось гэтых элементаў, так, ранейшых. Вось фактычна, то бок вяртанне, так, там да дзэнавай паэзіі, там яшчэ да чагосьці. Вось гэта тое, што якраз адбылося і выпадку Нанао Сакакі, так. То бок ён вось гэтую, так сказаць, па-свойму, сюрреалісты гэтым займаліся японскія там у 20-30-х годах, ось, а Сакаку ў 50-х, так, значыць, заснаваў гэтую акадэмію, значыць, ну, неафіцыйную, натуральна, да, а вось, але яны просто пастанавілі жыць па-за цывілізацыяй, на ўлоні прыроды, што называецца, недзе ў гарах, вось, як класычныя, фактычна, буддыйскія монахі, да, вот гэтыя шраманы. Вось. Скажем так, без усякага нейкага там афіцыйнага дачынення да буддызму. Тут трэба падкрэсліць, так, Нанао Сакакі, ён хоць і як бы паходжаннем з буддыйскай як бы краіны і з японскай культуры, у якой буддызм грае вялікую ролю, вось, тым не менш ён афіцыйна да гэтага ніякім чынам як бы не належаў і не хацеў, напэўна, належаць на той момант. Вось, што ён хацеў, дык гэта вось прырода, экалогія, да, наогул ён адкрыў у сабе як бы вот любоў да прыроды і да паэзіі, значыць, якраз у бібліятэцы, калі чытаў кнігу пра аўстралійскіх абарыгенаў і пра іхнае мастацтва. Вось, і тады да яго дайшло, вось, што трэба сыходзіць з цывілізацыі. Вось. То бок аўстралійскія абарыгены для яго былі такімі як бы буддамі, якія, значыць, яго прасвятлілі в гэтым сэнсе. Вось. То бок не сутры ён чытаў, а менавіта пра мастацтва як бы карэнных народаў, так, вось, першабытнае. Вось. І ў гэтым убачыў, у гэтай такой прастаце, так, раптоўна убачыў вось нейкую больш глыбокую праўду, вось, і пастанавіў, як у Віктора Вальтера у рамане ўжываецца слова «апрасціцца». Ну, ось. Это хаджэнне ў народ, што называецца, як бы тэндэнцыя гэтых інтэлектуалаў вяртацца да каранёў, так, пра якую Вальтер піша ў 20-х годах, так, вось гэтых всех, як ён сам захацеў апрасціцца, вярнуцца там на вёску, так сказаць, і жыць сярод людзей. Тут у Нанао Сакакі яшчэ больш глыбейшая ступень, значыць, гэтага дауншыфтінгу, то бок апрасціцца ад цывілізацыі як бы цалкам, да, вось, жыць проста недзе там у лесе, да, у гарах. Вось. Ну і, адпаведна, значыць, яны стварылі правілы гэтай акадэміі сваёй, значыць, гэтыя правілы, як не дзіўна, вельмі нагадваюць чымсьці правілы сюррэалістаў, якія негалосныя правілы, якія панавалі ў сюррэалісцкай групе, так, яшчэ ў 20-х годах у Парыжы, так. Ну, напрыклад, не быць прыстойным чальцом грамадства. Ось, то бок не мець ніякага, так сказаць, як бы занятку, да, такога як бы працы, там, всего этого, просто вот
не уступаць у шэраг, так сказаць, да? Не стаять у гэтым шэрагу, як усе. Вот. Жыць без грошай. Вот. Но это таксама правіла сюррэалістаў вось, і буддыстаў, але як бы якое ні сюррэалістам, ні буддыстам не ўдалося рэалізаваць до конца. Вось. Ну, мы ведаем, да? Мы казалі, што сюррэалісты все-таки зараблялі як журналісты, там, літаратары, перакладнікі, вось, гандлявалі карцінамі, як Брэтон, і гэтак далей, гэтак далей. Вось. А вось Нанао Сакакі з сябрамі, там, сказаць, самымі мастакамі, творцамі, ось, у асноўным маладзейшымі, значыць, за яго, ён быў такі вот гуру, значыць, спрабавалі гэта, прынамсі, рэалізаваць, да? То бок жабравалі, па факце, да? Ось, таксама ў іх было правіла ніколі не спаць двойчы ў адным і тым самым месцы. Ну, это просто, як бы, вызначэнне, да, бахемнага і бадзяжнага вот этого ладу жыцця. Ось. Это цікава, што ў Японіі ім гэта ўдавалася рабіць пасляваеннай, да? Тады як Керуак якраз кардзіўся, што ў Амерыцы фактычна гэта ўжо немагчыма, і што ён сам, пачынаючы з 56-го года, фактычна адмовіўся ад гэтых, так сказаць, сваіх бадзяжных так прыгодаў. Вось. Таму што паўсюль была вось гэтая паліцыя, вось гэта назіранне і так далей, то вось у Японіі яшчэ бадзягам і тулягам удавалася, так сказаць, захоўваць нейкую аўтаномію ось, ад грамадства. Ось. То бок мы можам сказаць, што Нанао Сакакі, не ведаючы на той момант прабітнікаў, бы проста вызначэннем того, што Керуак назваў, значыць, дхарма-бам, да? Значыць, менавіта вось гэты туляг ад хармы ці бадзяг ад хармы. Ось, бомж дхармы. Вот. Ну і адным словом, і гэтак жа, як і амерыканскія бітнікі, яны там падарожнічалі па Японіі, ось, ён там мог сказаць, там да яго прыходзіў нейкі новы чалавек там да Нанао, ён сказаў: так, ты павінен пешкі там схадзіць там да Хоккайдо і назад, верніся, і тады будзем з тобой размаўляць, паглядзім, ці мы прымем цябе ў сваю камуну ці не. А ось, то бок вось такія, то бок яны сапраўды вандравалі, але як бы ў адрозненне ад амерыканцаў, якія там гойсалі на машыне ў асноўным, так, па гэтых аўтастрадах, ну, з увагі да памераў, да, геаграфічных Амерыкі, то японцы вандравалі пешкі, вось, альбо аўтаспынам, ось, традыцыйна, то бок, але як бы логіка і сэнс у гэтым былі абсалютна тыя самыя. Вот. Ну, хіба што мы адзінае, што можам сказаць, што это цалкам як бы у традыцыі японскай культуры, зноў жа, вось гэтыя вандроўкі, ну, пешыя ў асноўным, да, вось гэтыя паломніцтвы паэтаў і манахаў, такія як Басё, да, вось гэтыя хайбуны, так сказаць, кнігі вершаў, як «Вузкая сцяжынка на поўнач», да, самы вядомы, напэўна, у гісторыі хайбун, напісаны Мацуо Басё, вось ён якраз пра пешае падарожжа на поўнач Японіі па мясцінах славутых літаратурных твораў, так, вершаў, у асноўным напісаных у розных, так сказаць, месцах, дзе ён спыняўся. Вось, то бок цалкам это як бы ў духу як традыцыйнай японскай культуры, так і ў духу бітніцтва, вось, амерыканского. І вось гэта ўсё працягваецца весела да самага 63-го года, калі адбываецца. Перад гэтым там здаралася, што Нанао, значыць, пачаў пісаць тую сваю экалагічную паэзію і нават, ну, крытычную да грамадства, так, і нават пераклаў яе на ангельскую мову, ў 61-м годзе выдалі ў Токіо гэтую кніжку. Вось. І паколькі наш Гэри Снайдер увесь час вандраваў, значыць, з Амерыкі ў Японію, ён звярнуў увагу на гэтую кнігу, яна яму вельмі спадабалася, і ён стаў пытацца, хто гэта, гэты чувак. І вось, яму адпавілі: ты што, не ведаеш, Нанао Сакакі, о, это просто цэлая, так сказаць, легенда. Вось, і пачалі яму расказваць, да, вот пра все вот гэтыя ягоныя папярэднія гады ў гэтым Токіо, 50-е, ён такі: я абавязкова павінен з ім пазнаёміцца. Вось. І гэта ўдалося вот якраз у гэтым 63-м годзе, вось, калі яны разам зноў жа з Гінзбергам Сарлоўскі приехалі ў Японію для того, каб паглядзець. У Індыі яны ўжо былі, вось, яны хацелі паглядзець Кіёто, так? І урэшце
яны, значыць, ну, дзякуючы гэтай кнізе ягонай, па-ангельску называлася Bellyfuls. Я не ведаю, што это значыць, это кшталту поўныя страўнікі, поўныя жываты, вось. Ну, это нейкі чарговы прикол, значыць, Сакакі. Вось, праз гэтую кнігу яны яго і знайшлі, вось, ну, проста былі пад уражаннем, вось, у той жа час як бы вяртаецца на пэўны час Сакакі ў Токіо, там яны у Токіо таксама ствараюць групу, называецца Бузоку, значыць, это ў перакладзе племя, ось, The Tribe. І яны туды, значыць, ну, таксама ось прымаюць па тым жа прынцыпе самых розных там мясцовых раздзяўбаяў, вось такі парнік, да, рассаднік, што называецца, сучаснай альтэрнатыўнай культуры у Японіі. Вось, ну, натуральна, значыць, збіраюцца таксама недзе жыць па-за горадам, па-за цывілізацыяй, з гэтай мэтай у Нагана, між іншым, вядомая там усім, дзякуючы там алімпіядзе, вось, зімовай, але там яны якраз набываюць сабе зямлю. Вот, і, значыць, разам з такім чуваком, як Сансей Ямао быў такі. Таксама паэт, маладзейшы за Нанао Сакакі, але цікавы. Таксама Снайдер з ім пазнаёміўся. Вось, спачатку ў Нагана, а потым пастанаўляюць, што не, што ўсё-такі трэба падалей, вось, ад цывілізацыі, і знаходзіць такі востраў, называецца Суваносе-дзіма. Вось, на Акінаве, адзін з акінаўскіх астравоў, то бок на поўдні, да, паміж Тайванем і Японіяй. Вось, і проста все, гэта рай зямны, мы туды, значыць, едзем, пераязджаем туды, і ў 67 годзе яны засноўваюць там камуну, якая называецца Баньянавы ашрам. Ашрам, як ведаеце, да, у Індыі гэта штось накшталт манастыра, там школы. Вось, і так, і яны там, вось, вся вось гэтая банда, все вось гэтае племя Бузоку, так, значыць, там жывуць. Снайдер таксама прымае ў гэтым усім удзел. Вось, у яго на той момант была японская жонка, калі не памыляюся. Ну, і адным словам, яны, так сказаць, там класычна, як у тыя ж самыя часы ў 60-е гады, па ўсёй там Амерыцы, у Каліфорніі, дзе заўгодна былі камуны хіпі. Вось, тое самае адбываецца ў Японіі. Вось. Ну, з той розніцай, што там яшчэ гэтая выспа спадабалася, значыць, фірме Ямаха, ось, вядомай нам усім, да, па сваіх музычных інструментах, яны вырашылі ўкласці туды грошы і зрабіць там проста вось турыстычны нейкі курорт, ось, на гэтай выспе. Вот, што проста татальна абурыла ўсіх гэтых вось насельнікаў, значыць, усіх гэтых нашых японскіх хіпі, яны пачалі пратэставаць і змаглі адбіць, так сказаць, свой права. Урэшце Ямаха адмовілася ад сваёй ідэі там пабудаваць нешта вот такое камерцыйнае, так. Вось. Адным словам, цудоўна, як бы працягваў сваё жыццё, нікому нічого не вінаваты. Да, ў 69 годзе упершыню наведаў Сан-Францыска разам з Гэрі Снайдерам, значыць, ён яго там з усім пазнаёміў, усе там проста афігівалі. Вось, найбольш Сакакі спадабалася Мексіка. Вось, трэба сказаць. Ну і наогул пустэльня. То бок ён вандраваў па Злучаных Штатах, але найбольш яму спадабалася, ну, вось гэтае памежжа, да, вось гэтае былыя штаты, якія калісьці належалі да Мексікі, да, там ось, там Аризона, там Нью-Мексіка, это самае, Каліфорнія паўднёвая. Адным словам, чаму? Таму што ў Японіі як бы мала месца, ён казаў, што там як бы, ну, там горы, як бы лясы, і як бы на выспе гэтай таксама, як бы, да, ось, а тут просто адкрылася вот эта агромністая прастора, і фактычна безлюдная, так, ось, і як такі вялікі аматар прыроды, это вельмі его натхняла, некалькі гадоў там, так сказаць, таксама вандраваў, жыў там по-рознаму, то бок, ну, нідзе ён так фактычна не запыніўся. Вось, толькі, здаецца, у Японіі ён потым нейкі дом стаў сабе будаваць, там, дзе ўжо фактычна жыў адзін, а так-то ён жыў як бы сярод з людзьмі, вот, паўсюль у кагосьці там недзе спыняўся. Вот, вярнуўся ў Японію пасля этого ў 75-м годзе, пераклаў адну з кніг Снайдера, это вот Turtle Island, вядомую такую, як бы, Turtle Island, это на мове індзейцаў, это Америка, значыць, Чарапашы востраў. Вось яе пераклаў.
Сакакі на японскую, да? Вось. І фактычна да канца жыцця ён нічым іншым як бы і не займаўся. Ён пісаў вершы, вось, і вось так вот перыядычна ездзіў туды-сюды, вось, з Японіі па свеце. Што цікава, ў 90-м годзе завітаў у Прагу, вось, і тут сустрэўся не абы з кім, а з Эганам Бонды. Ось, я зараз вам пакажу. Не ведаю, колькі мы стрымем, ужо азно і свечка згасла. Вот. Ось такая прыгожая фотка. Ой, як мне паказаць? Вось так пакажу. Это Нанао Сакакі, ужо стары, ось. І Эган Бонды, ну, маладзейшы ад яго на 7 гадоў, значыць, ну, таксама, зноў жа, тое самае фактычна пакаленне, да, з 20-го до 30-го года народжанае, ось, чэхаславацкі бітнік, як я яго называю, про якога у нас быў асобны стрым. Вось яны у Бонды дома, у ягоным доме у вуліцы Янскі Выршак, не так далёка адсюль, так наверсе, у бібліятэцы Бонды. Вось, значыць, не ведаю, ці сустракаўся ён яшчэ з Грабалам, таму што Грабал, як бы, як і Бонды, ён таксама фактычна, можна сказаць, належаў да гэтага такога парабітніцкага, можна сказаць, двіжу, так, чэхаславацкага. Прынамсі, што на пачатку это 100%, вось. Ну, Грабал бы крышку старэйшы, але галоўнае, што ну, пэўны ўплыў як бы сюррэалізму быў там характэрны, это відавочна, вось, як і выпадку бітнікаў, зрэшты. Вось, як там яны казалі, да? Exterminate all rational thoughts, як бы знішчыць усякую, сказаць, рацыянальную думку, да, развагу, але як бы ну, не зусім так, да, і як бы Керуак, вось ягоны стыль, так як ён пісаў, надзвычай, як бы, ну, з майго гледзяча, чымсьці нагадвае вось этого раннего нашего Грабала. Вось. Эта ідэя мне раней не прыходзіла, але вось цяпер падчас падрыхтоўкі да стрыму чамусьці прыйшла. Зноў жа, не ведаю, наколькі там, хто на каго ўплываў. Ну, Грабал на Керуака не мог уплываць. Керуак на Грабала тэарэтычна мог. Вось. Але галоўнае, што ў іх былі агульныя каштоўнасці. Нават калі яны не ведалі адны пра адных, яны фактычна жылі тым самым жыццём і вызнавалі абсалютна тыя самыя рэчы. Вось. І ў гэтым сэнсе гэта яднае, так сказаць, чэхаў, японцаў, так сказаць, лацінаамерыканцаў, вось, французаў і многіх іншых амерыканцаў, значыць, у адзін такі вось пасляваенны сусветны рух. Ну, Сакакі пісаў па-японску, вось, яго перакладалі на ангельскую. Фактычна, ён даволі мала вядомы як аўтар. То бок, ну, от калі вы нават глянеце там на Вікіпедыю, напрыклад, то пра яго на славянскіх мовах толькі па-чэшску ёсць. Там было якраз, ну, пашанцавала, таму што вось ягоны перакладнік і выдавец, гэта Ежы Вайн, ён яшчэ ў 80-м годзе з ім пазнаёміўся, таму што ён быў такі аматар якраз будызму, Азіі, вось вандраваў і сустрэўся якраз падчас вандровак па Японіі, сустрэўся з Сакакі. Вось там быў, значыць, разам з ім нейкі час жыў, вось, ну і потым яго запрашаў якраз у Чэхаславаччыну, і стаў ён як бы, ну, менавіта дзякуючы гэтаму вядомы, так. Вось, яны разам з Гінбергам, дарэчы, прыязджалі у 90-м годзе, фактычна адразу пасля рэвалюцыі аксамітнай, так, увесну 90-га прыехаў Гінзберг, вось ён этого свайго караля Маялеса, там тытул камусьці перадаваў, значыць, які ў яго камуністы адабралі, да, ў 68-м годзе. Вот, значыць, і з ім быў Сакакі, вось яны якраз сустракаліся з Бонды, вось, і так далей. Вось, бітніцкі інтэрнацыянал, так сказаць, аб'яднаўся. Вот. Ну што ж, пачытаем вершы Сакакі, якія я зрабіў, зноў жа каюся, зрабіў паводле чэшскіх перакладаў. Вот. Але, ну, адносна магу ім давяраць проста для таго, каб мы мелі агульнае ўяўленне пра тое, як ён пісаў.
Ну, ось, это без прэтэнзій на нейкую літаратурную з майго боку там абсалютную каштоўнасць, колькі гэта, я кажу, пераклад не з арыгіналу, вось, але каб мы проста мелі ўяўленне пра тое, наколькі ўсё-такі вось самому гэтаму бітніцтву уласцівыя вось гэтыя буддыйскія матывы, да? Вот. Калі маеш час на размовы, чытай кнігі. Калі маеш час на чытанне, ідзі ў горы, пустэльні, да мора. Калі маеш час на хаджэнне, танчы і спявай. Калі маеш час на спяванне, ціха сядзі, шчаслівы блазан. Ну, ціха сядзі, это фактычна формула, да, дзенавай медытацыі, это сікантаза, проста сядзець, да. То бок, здавалася б, да, як бы столькі ўсяго, столькі рухаў, дзейнасці і столькі магчымасцяў, але фактычна заканчваецца ўсё тым, што як бы чалавек сядзіць па факту ў медытацыі, да. А вось. Верш называецца 1, 2, 3, 4. Чалавецтва не існуе. Толькі ты. Прыроды не існуе. Толькі 1, 2, 3, 4 дзядоўнікі цвітуць у вечаровым ветрыку. Спалучэнне традыцыйнай формы, да, хайку з сучаснымі нейкімі матывамі. Верш называецца «Прасвятленне». Паколькі сусвет бясконцы, у маёй думцы няма ценю. Не можа быць. Можа. Хацеў бы я ўхапіць тваю мысль за хвост. Ну, і як бы я танцаваў без хвоста. Ох, тут такі дыялог такі. Ніцшанска-канавы такі, да, цікавы, в гэтым сэнсе называецца прасвятленне, да. Ты танчыць з хвостом, да, адразу вот этот вот фильм, вот этот вот «Страх и бреда в Лас-Вегас», да, які там з хвостами ходзяць под этим. Значит, верш называецца «На што?». На што лезці на гару? Глядзі, вунь гара. Я не лезу на гару. Гара на мяне лезе. Я гара. Я лезу сам на сябе. Няма тут ні гары, ні мяне. Штосьці рухаецца ў паветры. Ну, гэта ўжо амаль дакладныя цытаты з дзенавых каанаў, так, вядомых. То бок, немагчыма адмовіць, што ён знаходзіўся пад уплывам гэтага. Вось. Ну і апошні верш, ён такі з 10 частак, называецца «Фальшывая скрыжаль Саламона». Ну, Саламонова скрыжаль. Такі. Она даволі дасціпны. Першае. Пераяданне выклікае боль жывата. Пераведанне – боль галавы. Перачулівасць – боль мыслі. А перамысленне выклікае інфаркт. Другая. Хто ведае, таму няма ўратавання. Трэцяе. Зірні на мурашоў, культаіна. Вучыся ў іх прадпрымальнасці і займайся хернёй, як яны. Чацвёртае. Грошы рухаюць канём. Мёд рухае мядзведзем. Іронія адганяе людзей. Пятае. Дурному дай настаўніка. Выкладчыку дай слоўнік. Нябожчыку дай магілу. Пірог аддай мне. Шостае. Ранняя птушка упалюе чарвяка. Стрыманы ядок – мудрасць страўніка. Вясёлыя рабочыя – мудрасць мыслі. Бог – мудрасць цішыні. Сёмае. Роды. Для гэтай сустрэчы. Старасць. Індыгавае неба. Хвароба. Разнастайнасць жыцця.
смерць, час класціся спаць. 8. Люблю гэтую нешчасную краіну. І ўсё ж, 1+1 будзе 1. 9. Неба вечна блакітнае. Поўня вечна круглая. На моры вечны прыліў, а ты вечна скардзіся. 10. У чужой краіне. Хочаш пазнаёміцца з краявідам? Вывучай расліны. Хочаш пазнаёміцца з культурай? Зважай на рамёствы. Хочаш уведаць будучыню краіны? Паслухай яе народную музыку. Хочаш спазнаць людзей? Спазнай сябе самога. Ну, вось такі вось фальшывы Саламон, псеўда-Саламон, так? Як там былі псеўда-Діанісій, там і іншыя. Ну, адным словам, вось гэты верш апошні, ён нагадвае вот менавіта Ніканора Пару, так? Антыпаэта, пра якога я казаў. Ну, вось. Якого таксама перакладаў у свой час чылійскага, які там дажыў да 105 гадоў, дарэчы, вельмі цікава. А вось, знакамітая, як бы знакавая фігура у 20 стагоддзі у лацінаамерыканскай паэзіі, ось, якая сам па сабе была такой пафаснай, а вот ён з яе, так сказаць, праграмна сцібаўся. Ну, вось, так і Нанао Сакакі, то бок ён абсалютна такі, вось, блазан, можна в гэтым сэнсе сказаць. Вось. Ну, самыя розныя, як бы, вось гэтыя элементы іранічныя, да, там ёсць нейкія сюррэалістычныя вось гэтыя гулькі, да, там як вызначы, як бы, дай вызначэнне вось спантаннай асацыяцыі нейкіх слоў, там вось роды для гэтай сустрэчы, старасць, індыгавае неба, да. Вось, і тым не менш вось гэтыя пералік, гэты роды, старасць, хвароба, смерць, это якраз вось гэтая буддысцкая чацвёрка, да, вот вызначэнне пакутаў, да, якое мы ведаем з сутраў. Вось, то бок не проста так это ўсё. Вот. Ну, адным словам, вельмі цікавая постаць. Я спадзяюся, што яна будзе з часам больш вядомая для нас. Ось. Так, зараз, напэўна, зробім невялічкі перапынак. Я пагляджу, колькі ідзе. О, 1:50. Ну, в прынцыпе, я думаю, што яшчэ паўгадзінкі мы з вами вытрымаем, правда? То бок, як бы, каб ужо зусім не перабольшваць на сёння, вось, але для гэтага нам давядзецца зрабіць адну зараз тэхнічную паўзу. Загадзя вам удзячны за цярплівасць. Вот. Трэба прынесці свечку для чаю, а то ён схалодае. Ось. Так, ну, бачымся праз пару хвілін. Нікуды не сыходзьце.
Прабачэнне за сваю адсутнасць. Зараз запалім свечачку, можам прыцягваць. Да, фактычна можна было б ужо з Нанао Сакакі і скончыць, але я абяцаў, што мы пагаворым пра 5 аўтараў. Пакуль пагаварылі толькі пра 4 агулам. Учора і сёння. Ды хто ж гэты наш цікавы, такі 5, які заслугоўвае свайго месца ў стрыме пра бітнікаў і будызм. Вы не паверыце, сябры, вось, але 5-м аўтарам з'яўляецца мой шматгадовы асабісты бодхісаттва і добра вам усім вядомы Чарльз Букоўскі. Это як бы, павінна выклікаць у прававернага бітніка адразу шок, вось, таму што Букоўскі, як бы, тут пытанне яшчэ ці належыць ён наогул да бітнікаў, кансэнсус такі, што не, фактычна. А што тычыцца будызму, дык наогул, якое он можа мець дачыненне, вось гэты, так сказаць, піяка, так сказаць, хуліганы наогул, непрыстойны, так сказаць, стары dirty old man, брудны стары, так сказаць, непрыстойны стары. І тым не менш, я, так сказаць, настойваю на сваім праве далучыць яго да сённяшняга стрыма. Вось. Можа быць таму, што для нейкай, аднойчы, магчыма, і зможам зрабіць нейкую перадачу менавіта пра яго, але для гэтага, напэўна, трэба было б публікаваць ягоныя вершы і іншыя тэксты, вось, у перакладах. Ён ёсць у беларускіх перакладах, вось, ёсць ён на літражы, натуральна, як проза, такі вершы, такі нейкія часткі эсэ. Вось, выйшаў у перакладзе Ігора Кулікова ягоны раман «Палп», чытво, значыць, былі іншыя пераклады ягоных вершаў, наколькі помню, вось, That's the story, то бок, як бы, іх не магло не быць, таму што, як бы, это аўтар надзвычай, як бы, папулярны, так склалася, не менш папулярны за Керуака, калі не болей, і фактычна апавядаць пра Букоўскага, это, як бы, это трэба быць нахабнікам, да? Але я менавіта такі нахабнік, які вам сёння раскажа крышачку пра Букоўскага, вось, і ягонае стаўленне да бітнікаў і да будызму. Найперш, да бітнікаў. Бітнікаў Букоўскі цярпець не мог, да? Прынамсі, так лічыцца афіцыйна, да? Калі ў яго пыталіся, то ён казаў, што да, якія там бітнікі, наогул, паміж намі там вялікая розніца, ціпа, па-перше, ён справды там старэйшы, да, там крышачку за іх, для яго это былі все самыя, і галоўнае, што, ціпа, я слухаў класіку, а яны слухалі джаз, такі афарызм, фактычна, да, то бок, што можа быць паміж намі, так сказаць, супольнага, да, то бок, як бы, добры такі аргумент, да, то бок сапраўды, як бы, якую ты музыку слухаеш, фактычна гэта на цябе ўплывае, да, на твоё светаўспрыманне. І сапраўды вось гэтая любоў да джазу, як мы казалі ўжо учора, да, яна выяўлялася у стылі пісьма таго ж Керуака, так, Гінзберга і іншых. Вось гэта такая нейкая, я не ведаю, спантаннасць, такая рванасць. Але гэта не значыць, што этого няма ў Букоўскага. Таму што гэта ёсць у класічнай музыцы. Таму што Букоўскі слухаў класічную музыку не, скажам так, там, не папулярную, так, і не там не толькі вось гэтыя самыя вядомыя тэмы і мелодыі, але самую розную, то, што называецца сур'ёзнай музыкай, да, там Малера, Стравінска, і іншых таварышаў, у якіх сапраўды як бы разбіраўся, як не дзіўна. А чаму дзіўна, як бы, да? Як бы это толькі лічыцца, што ён быў нейкі такі вот просто вот бухарик, да, вось, часам яго ўспрымаюць як крутога, да, што вот ён, маўляў, типа там всю вот эту культуру, там для яго это было,
не зусім так, трэба сказаць. Але лад жыцця так, лад жыцця ягоны быў менавіта такі, як бы пралетарскі і ў пэўным сэнсе, можна сказаць, бітніцкі, так? То бок у гэтым сэнсе якраз наадварот. Было ў іх шмат супольна. Больш за тое, калі казаць чыста пра літаратуру, то ён бітнікаў чытаў, прынамсі паэзію, дакладна, і ведаў, да? Ён нарадзіўся ў 20-м годзе, то бок ён належыць да таго самага пакалення, крышачку там, да, старэйшы за большае з іх, але не нашмат. І зноў жа вось тое, што падчас вайны адбывалася, гэта таксама яго закранула. І то бок таксама сфармавала ў значнай ступені. Яшчэ скажу пра гэта, да? Але для пачатку якраз ягонае стаўленне да бітнікаў як менавіта да іхнай творчасці, так? Як ён з ёй пазнаёміўся праз часопісы, праз іхныя публікацыі. Вось, ён сапраўды іх чытаў, нават недзе на Гінзберга рэцэнзію напісаў на адну з кніжак, прычым такую, не самую пазітыўную, але з прызнаннем пэўнай вартасці яго, так? Прынамсі, вось ёсць такое выказванне ягонае з 69-го года, да? Значит, зараз я скажу нешта, чаго ніколі яшчэ ў жыцці не казаў, але паколькі я ўжо як след падбухнуў, то скажу. У мяне адчуванне, што найвялікшым абуджальнікам амерыканскай паэзіі з часоў Уітмена ёсць Ален Гінзберг. Які сорам, што ён гомік. Сорам, што і Жене гомік. Не тое, каб было сорамна быць гомікам. Сорамна за нас, якія чакаюць, пакуль яны нас навучаць пісаць. Значит, як бы нічого сорам. Але гэта эпатажнае, да, такое выказванне ў стылі Букоўскага. Мы бачым, што ён проста, Жене быў адзін з ягоных самых улюбёных, як бы, аўтараў прозы, да? Значит, Жене, які чытаў ягоныя апавяданні, які, як бы, напісаў, по-моему, на яго нейкі водгук, дзякуючы чаму пачалі Букоўскага публікаваць і кнігі, як бы, да, в Европе. Букоўскі страшна гэтым ганарыўся, што Жене пахваліў ягоны тэкст. Вось. І тое самае фактычна з Гінзбергам. То бок, як бы, все-таки Гінзберг сучаснік, так, і такі паспяховы, што называецца, вядомы, то бок у Букоўскага не магло не быць такой рэўнасці і скепсісу ягоным дачыненні, і тым не менш ён як бы сапраўды прызнаваў ягоныя, значыць, вартасці. Больш за тое, як бы ён нібыта, калі верыць яму самому, ён, значыць, яшчэ нават прыкідваўся, што ён Ален Гінзберг. Ёсць апавяданне пра тое, вось, як ён, значыць, у нейкі... ён прыйшоў там, да, шукаў паэта, Гала Норса, свайго сябра, і, не знайшоў, і замест этого пайшоў у бар, яго не было дома, ён пайшоў у бар, і там, там сидзела нейкая чувіха, вось, маладзейшая, вот, і ён сказаў: а вы ведаеце, што я пісьменнік, вообще-то? Прычым такі, неблагі, вот, она такая: сур'ёзна, а як вас зваць? А ён: Ален Гінзберг. Ён кажа, ты, бляха, мудак, ты думаеш, што я не ведаю, як выглядае Ален Гінзберг? Вось. Паводле апавядання, значыць, Букоўскаму на той момант 50 гадоў. Это значыць, што это адбывалася недзе ў 70-м, да, прыблізна. А вось, то бок, не быў ён яшчэ вядомым пісьменнікам, ён проста публікаваўся тады, значыць, у лос-анджелескай вот этой вот андэграунднай, значыць, прэсе, вось, але яшчэ кніг, вось, раманаў яшчэ сваіх не выдаў, так? Вершы толькі кніжна публікаваў дагэтуль. Вось, апавяданні, там, часопісах і так далей. У асноўным у малых такіх часопісах, андэграундавых. Вось, то бок, які ты Ален Гінзберг, бляха-муха. І тут, карацей, там узнялася ягоная традыцыйная сцэна, яго хочуць пабіць, там, ён пачынае ад іх уцякаць, там, уцякае кудысьці ў мора, а сам такі думае: бляха-муха. Это яны так уз'еліся на мяне за тое, што я сказаў, што ты Ален Гінзберг,
Гинзберг, типа, ну, идейная любовь, да, это отбывается, типа, там, у Венес, там, значит, частка Лос-Анджелеса, где, типа, жила вся вот эта богема, там, вот эти хиппи, там, все вот это, и Буковский даже такая, бляха, что ж здарилося с детьми кветок, да, куди вони поділися, за що вони так ненавидять. Ну, він, якби, вельми не любив хіпі, їх, це, до речі, його єднала з тим же Керуаком, да, ось, і, значить, така сатира фактично, да, на їх, але одночасово гэта якби апавяданне про тое, ну, як важна быць сабой, да, і не прамяняць, так сказать, сваё сціплае штосьці аўтэнтычнае існаванне на штосьці як бы чужое неаўтэнтычнае, да, то бок ён у канцы апавядання там вяртаецца дадому, весь там прамоклы, это сам пасля дажджу, і там яму тэлефануе дачка, і ён так это самае раптоўна так это усведамляе, вяртаецца сам да сябе. Вот, то бок недоўга ён пабылалі над Гинзбергам, і гэта як бы нічога добрага яму не прынесла, яго там ледзь там не пабілі, там у мора там кінулі, і всё такое. Ось, то бок, ну, сорі, што я такую, як бы, просто замалёўка жыцця, як бы, я тут нейкую такую падводжу пад гэта мараль, але, ну, мне так здалося, прынамсі, што это ўсё не здарма. А вось, то бок, нават яны, здаецца, асабіста сустракаліся пад час нейкага там паэтычнага чытання. Ну, не маглі не сустрэцца, бо Буковскі як бы даволі шмат там вандраваў па штатах, выступаў, вось Гинзберг тое самае, вось, і здаецца, там у Санта-Крус нібыта адбылося гэтая сцэна, значыць, што яны апынуліся, тоталічна кажучы, на адной сцэне, вось. А Буковскі бухаў падчас этого самого, падчас чытання, вось, звычайна. Ну, і калі там Гинзберг з'явіўся, ну, піць будеш? Вот. А Гинзберг сказаў, што не, у яго якраз быў такі перыяд, напэўна, нейкіх іншых там захапленняў, я не ведаю, можа быць здаровым ладам жыцця. Вот. І Буковскі страшна пакрыўдзіўся, ён пачаў яго там лажаць, што типа, слухай, ты гаўнюк вообще, ты наогул пасля Йоката нічога добрага не напісаў, типа. Вот. Ну, першае, ну, это мы ведаем, што это не зусім праўда. Той, хто чытаў Гинзберга, як бы ведае, што, ну, это маё меркаванне асабіста, але мне здаецца, што Гинзберг з гадамі чым далей, тым лепей, насамрэч. Вось, хаця там, ну, вядома, все гэтыя класічныя ягоныя творы, але я асабіста прыхільнік, як бы, усякага Гинзберга, это раз. Вось, а па-другое, ну, калі ты кажаш, што пасля Йоката нічого добрага не напісаў, так значит, ты маеш на увазе, што Йокат все-таки добрая рэч. То бок ты прызнаеш, да, што это, пэўна, значэнне мела. Ну, канешне, як бы, я думаю, што для Буковскага Гинзберг быў залішне інтэлектуальны, залішне перагружаны вось гэтымі нейкімі адсыламі, да, там, тым часам, як бы, мэтай Буковскага, як ён казаў у паэзіі, было якраз наблізіць паэзію да простых людзей, як бы вярнуць вось гэтую дыкцыю, рытміку натуральнай мовы, ну, як і ва ўсіх, в прынцыпе, крутых, да, як мы казалі ў папярэдніх стрымах. Вось, то бок, не ускладняць залішне, вот, і, як бы, не пісаць там булшыту, да, як бы не самае, а толькі тое, што мусіць быць, да. Вось гэтым як бы адрозніваецца метад творчы там бітнікаў, да, там Гинзберга і Керуака, якія ў прынцыпе вось сядаюць за друкарку і просто на хвалях вось этого натхнення, значыць, дазваляюць, так сказать, мове сябе кудысьці зносіць, вот, і альбо гэта той же самы стыль, я не ведаю, пазнейшага Бэрроўза. І такі вось цвярозы, як бы, стыль не сухі, ні ў якім разе не сказаў сухі, але вот менавіта такі вось рацыянальны, да, такі прадуманы, вывераны стыль менавіта Буковскага, менавіта Джона Клелана Холмса в рамане «Go», менавіта Бэрроўза ў ранейшых кнігах, такіх як «Джанкі» альбо «Queer». Вось, то бок маглі рабяты і так, і так. І нават Буковскі мог так і так, таму што цэлы шэраг ягоных вершаў, я на іх натрапіў, напісаныя, ну, дарэчы, незабываема, да, што ён любіў Лёрку, паэзію Лёркі, да. Вот. І цэлы шэраг вершаў Буковскага напісаны ў такой вот абсолютно неўласцівай яму манеры, вот, такой вось непрычасана метафарычнай, такой, ну, вот, што называецца, што сліна на язык прынесла, то як бы ёсць такія тэксты, амаль, я нават у свой час хацеў іх адабраць, яны малавядомыя, але я хацеў іх адабраць і прапанаваць менавіта сюррэалістычнаму часопісу для публікацый. Яны просто, я ўпэўнены 100%, што яны не пазналі б, хто аўтар гэтых тэкстаў.
Потому что я, ведаю з практыкі, што сюррэалісты там цярпець не могуць Буковскага, тому што ён там прымітыўны, там яшчэ какая-то херня. Это все не так. Але як бы вось гэты шэраг ягоных вершаў, там з ранніх зборнікаў, калі ён там яшчэ так шукаў, што называецца, яны ў асноўным напісаныя ў такой, як бы, у эмацыйным такім стане, як бы, звычайна вядзецца пра нейкую там унутраную, так сказать, унутраны канфлікт там з грамадствам, так, то бок ён рэальна, як бы, разлаваны, і вот там вот ён штосьці сыпе, там такое, такія вобразы нейкія, ну, абсалютна, вось, безбашаныя, вось, і ты думаеш, это Буковскі, really? Вось, насамрэч, да. Вот, трэба будзе як-небудзь падабраць. То бок, але, па факце, ён проста, напэўна, сабе хацеў паказаць, што я вось і так магу, калі заўгодна, вось, чым я горш за якога-небудзь Гінзберга, вось, але ў прынцыпе ягоная манера пісьма была іншая, так. І тым не менш, што ён казаў, значыць, пра авангардыстаў, да, вось у прыватным ліставанні, напрыклад, ў 63-м годзе яшчэ да ўсяго там, калі публікаваў, значыць, сваю першую кнігу вершаваную, першую кнігу вершаў. Пісаў Джону і Лоіс Уэб, это вось якраз пара сужэнцаў, якія вось і выдалі гэтую кнігу. Як там называлася? «Распяцце ў руцэ смерці», па-мойму. Щось такое. Бэрроуз, вядома, важны, бо ён не дае засмечвацца аддушынам. Нам ува ўсе часы патрэбныя Джойсы, Бэрроузы ці Гертруды Стайн, каб пісаць разняволена і не забываць, што рэальнасць не заўжды бывае такой, якой здаецца, або якой яе паказваюць масавыя пісакі. Такія людзі каштоўныя нават больш за іхныя творы, пісьменнікі-ледаколы, накаўцёры паліцыянтаў. Гэта ўжо напісана пасля таго, як выйшаў, калі не памыляюся, гэты голы абед Бэрроуза, і як бы Бэрроуз асацыяваўся менавіта з авангарднай, як бы, літаратурай, вось, а не той вось ранні Бэрроуз 40-х, 50-х, пра якога я казаў, так, то бок бачым, да, разнастайнасць, як бы, густаў Буковска таксама вядомая, да. Як я ўжо казаў, ён лічыў Селіна там найлепшым пісьменнікам за 1000 гадоў, вось, хаця Селіна любіў менавіта зноў жа больш рацыянальнага Селіна, вось, «Падарожжа на край ночы», так сама першага. А пазнейшага Селіна, якога, напрыклад, я люблю, вот этого, такога плынь свядомасці, вось, ён лічыў слабым, што ён проста не змог ужо перакрочыць свой цень і дасягнуць чагосьці большого. То бок, разумеем, да? Вось, то бок, пры тым, што як Буковскі, так Керуак, напрыклад, да, яны пісалі, як бы, рэчы аўтабіяграфічныя, так, але рабілі это па-рознаму, да? То бок Буковскі хутчэй, вось, як я казаў, нагадвае раннего Бэрроуза, нагадвае Генрі Міллера, вось, то бок ён такі, як там ён казаў, што калі бацька мяне біў, ён навучыў мяне, як бы, не пісаць херні проста, як бы, такой нейкай унутранай самадысцыпліне. Што ў жыцці, як бы, няма часу на нейкія там аздобы, на штосьці лішняе, да? Ось, это таксама, як бы, абсалютна зразумелая эстэтыка, да, якая многім падабаецца, і мне ў тым ліку. Ось, і неяк так вось все жыццё хочется спалучаць адно з другім, да, вот это круцізну з мандарынствам. Это вечная дылема, я думаю, для аўтара. Вось, то бок, што сказаць, але галоўнае, што яднае яго, ў прынцыпе, з бітнікамі, вось, это не літаратура, да, а это менавіта лад жыцця, каштоўнасці і, як бы, і сама, як бы, напэўна, эпоха, да, сама рэчаіснасць, у якой яны апынуліся. То бок, зноў жа, да, гэта 40-е гады, ягоны лад жыцця фактычна быў такі самы, як у іх, да, то бок ён сышоў з дома, ён вандраваў, вось, працаваў там на самых розных працах, як і Керуак той жа, да, пэўны час, то бок там на чыгунцы, там яшчэ дзесьці, вот, у войска яго хацелі забраць, так? Вот это якраз ужо згаданы мной аповед, ці памятаеце вы Перл-Харбор, вось, ён якраз пра гэта, я вот працытую.
Значыць, дзеянне адбываецца якраз у снежні 41-го года, неўзабаве пасля нападу Японіі на ЗША. Я прайшоў медагляд на фізуху і скіраваўся да псіхіатра. Генры Чынаскі? Так. Сядай. Я сеў. У нашую вайну верыш? Не. Хочаш пайсці ваяваць? Так. Ён зірнуў на мяне. Я разглядаў свае боты. Здавалася, што ён заглыбіўся ў чытанні стосу папер перад сабой. Гэта цягнулася некалькі хвілін. 4, 5, 6, 7 хвілін. Урэшце ён прамовіў. Слухай, у мяне дома у наступную сераду вечарынка. Прыйдуць дактары, праўнікі, мастакі, пісьменнікі, акторы, інтэлігенцыя. Я бачу, што ты не дурань. Запрашаю цябе, прыходзь. Прыйдзеш? Не. То бок... Мы бачым, значыць, як это называецца, каму вайна, каму маць родна, да? То бок, адначасова з гэтым усім, так сказаць, існуе нейкае жыццё, там паралельнае культурнае, у тым ліку афіцыйнае, і в том ліку вось гэтая, так сказаць, смятанка грамадства, яна збіраецца, там у Лос-Анджелесе адбываецца, так, то бок з Голлівуду туда прыходзяць людзі, там все вот эти акторы, а ось, то бок, поўным ходам ідзе, тым часам, як вот японцаў адвозяць в гэтыя канцэнтрацыйныя лагеры, значыць, воякі там выпраўляюцца на Ціхі акеан, вот, а інтэлігенцыя амерыканская вось збіраецца там, абмяркоўвае стан рэчаў, вот, і Буковскага запрашаюць, прыйдзеш туды? Не. То бок, ну, вось гэта ягоная асацыяльнасць, да, як бы адразу відавочная. Вось, як і тое, ты верыш у нашу вайну? Не веру. То есть, як бы, як ён потым пісаў, што я быў супраць вайны яшчэ у час, калі пацыфізм быў не ў модзе. Вот. Ну, не ён адзін, трэба сказаць, адзін з ягоных вялікіх узораў, паэт Робінсон Джеферс, ну, вось якога я перакладаў, і іншыя перакладалі на беларускую. У часопісе «Правінцыя», здаецца, ён публікаваўся вось, на невідочным месцы, на літражы. На літражы я не ўпэўнены, але калісьці на невідочным месцы яго публікавалі. Вось, ён меў вялікі ўплыў як паэт, вось, ну, такой уітменаўскай традыцыі, меў вялікі ўплыў на Буковскага і на Бонды, як не дзіўна. Бонды пра яго згадвае таксама. Вось, адным словам, дык вось Робінсон Джеферс, ён быў такі вялікі ізаляцыяніст. Я думаю, што сёння ён бы падтрымліваў Трампа, вось, таму што як бы ён лічыў, што, ну, яго была траўма, у сваю чаргу, першай сусветнай вайны, вось, і ён лічыў, што это была памылка, што Амерыка ў ёй удзельнічала, вось, і тое самае, як бы, ён быў супраць уступлення ў другую сусветную вайну Амерыкі. Вось, так што, ну, заўсёды былі, як бы, у Амерыцы, як бы, два погляды на гэта, да? Вось Буковскі, так сказаць, ну, паколькі яго ж там нямецкія карані, ось такі незразумелы крышку піетэт да этого ўсяго, ось, то ён, ну, як незразумелы, там нацыянальная ежа Амерыкі называецца гамбургер, то бок, дзесьці я чытаў, што большасць амерыканскага насельніцтва мае не ангельскія, там, ірландскія ці іншыя карані, а менавіта нямецкія. То бок, у большасці гэтых пратэстантаў, да, яны англамоўныя, але яны, па факту, як бы, з Нямецчыны і з іншых краін, там, Данія, Швецыя і так далей. Вось. Ну, не кажучы ўжо там пра гебраяў, славянаў і іншых. Вось. Ну, вось і Буковскі быў з немцаў, да? Адным словам, ваяваць ён, як бы, у вайну ён не верыў, але калі ім сказалі, ваяваць будзеш? Так. Не ўзялі яго, да, па стане, я так разумею, галавы, так сказаць.
вырашылі, што даваць зброю такім людзям небяспечна. Вось. Ну, ягонае, в прынцыпе, жыццё цалкам вядомае, значыць, мы да бітнікаў, да, то бок, як ён ставіўся да іх пазней ужо, да, тых же 60-х, то бок яму, значыць, ну, пасля таго, як бітнікі сталі менавіта вось феноменам масавай культуры нацыянальным, то, натуральна, усякія сімпатыі да іх у Буковскага рэзка прапалі. Ось, таму што ён, так сказаць, ён дасягнуў нейкага поспеху нашмат пазней, ось, а гэтых ён лічыў, што яны проста прадаліся, да, sold out, што называецца. Ось. І з этой нагоды вось ён пісаў зноў жа у лістах, зноў жа ў 63-м годзе піша тым жа самым сужэнцам Уэб. Значыць, універсітэт адшпіліў Корынгтону касяк $1000, каб ён мог ляжаць і пісаць, замест таго, каб выкладаць на летняй школе. Што ж, я не супраць, калі ён здольны гэта адпрацаваць. Таксама, па-мойму, яму далі аванс пад раман $2500. Цяпер ён падумвае з'ехаць у Еўропу. Усе яны ездзяць у Еўропу. Пачынаюць лётаць па свеце, глядзі Гінзберг, Корсел, Бэрус і іншыя. Я не ведаю, што ў гэтым такога, але я тут хутчэй на баку Фолкнера, які, маць яго, дапёр, што ў яго за парогам таксама дзеецца больш, чым дастаткова. Гэтая пагоня за культурай надта ж нагадвае набыццё Кадылаку ці чагосьці падобнага. То бок ён, ну, напэўна, можа быць, зайздросціў, я не ведаю, але мне здаецца, што ён сапраўды, як бы, ну, потым ужо так, яго там запрашалі тую ж Еўропу, там, у Нямецчыну, Францыю, ён там всякія скандальныя сцэны там учыняў па п'яні, але, ў прынцыпе, як бы, ну, тое, што ён напісваў, гэта, вядома ж, Амерыка, да, то бок жыццё Амерыкі, то, што называецца, то, што адбываецца за парогам. Вось, таму ён, так сказаць, адчуваў асаблівую, напэўна, повязь, да, да гэтага. Вось, значыць, такія вершы супраць літаратурнага істэблішмента, вось, ён пісаў. Я лічу, што іх варта прачытаць. Значыць, адзін называецца «Чуеце вы? Чуеце вы, бессаромныя подлыя ёлупы, паэты з вашымі ідыёцкімі рукапісамі, няхіла вы надзьмуваецеся ў сваім усёведанні, такія пэўныя, што вам роўная дарога ў нірвану, вам, неапераным камочкам чалавецкасці, вам, імітатарам іншых падобных прытворцаў. Вы ўсё яшчэ ў цяньку вашай мацеры, вы ніколі не таргаваліся з д'яблам, ніколі напоўніцу не паспыталі пекла, ніколі не стаялі на краі сябе самога, ніколі не заставаліся сам-насам з вострымі, як брытва, сценамі. Вы, бессаромныя подлыя ёлупы з вашымі ідыёцкімі рукапісамі. Няма ніякага ведання, няма куды вандраваць. Вашыя жыцці, вашыя смерці, вашыя ідыёцкія скруткі, ўсе марныя, гнюсныя і менш рэальныя за бародаўку на парсючынай срацы. Абставіны вам не спрыялі. Гудбай. Ну, ось такая, як бы, лаянка. Мы бачым там намёкі на вось гэтыя наскруткі, да, нірвану і іншыя рэчы. Гэта, відавочна, наезд на бітнікаў зноў жа, якія прыдаліся, да, ось, Гінзберг, Керуак, вось гэтыя ўсе паспяховыя таварышы. Ось. А, значыць, яшчэ адзін верш, называецца «Пястунчыкі слова». Значыць, два паэты з Сан-Францыска, адзін даволі вядомы, прыехалі ў Л.А. І моя дзяўчына пайшла іх паслухаць. Я на дадзены момант рады, што не мушу больш выступаць перад публікай. Я не пісаў гэтага ўсяго з мэтай устаць і адчытацца перад натоўпам. Калісьці я чытаў за бабкі, каб было чым плаціць за хату, але калі я чую, што знакамітыя і не бедныя ўсё яшчэ выступаюць, я не магу надзівіцца іхнаму выбару. Мне заўжды здавалася дзіўным, што паэты бываюць такімі экстравертамі. Ім толькі дай вылезці на людзі і пазалівацца. Я неяк спытаўся аднаго паэта, што гэта ў іх за дзіўны сверб, і ён мне сказаў: ён стары, як сама мова. Паэты ва ўсе часы хадзілі туды-сюды па вуліцах, выконвалі свае куплеты, свае песні. Паэзія належыць народу. Не буду спрачацца, кажу, але, па-мойму, нават калі пішаш з мэтай друкавацца, то гэта свайго кшталту фанаберыя. Паэзія належыць народу, паўтарыў паэт. А няго ж, кажу, давай забудзем. Калі б я хацеў быць клоунам, я б паехаў у Галівуд.
Адзіны неабходны паэтычны акт гэта напісанне верша, а ўсё, што ідзе за ім, гэта прапаганда. Выкладчыкі, лекцыі, чытанні, яны ў жыцці не нападобяць і не заменяць таго, з чаго выплывае ўсё далейшае. Два паэты з Сан-Францыска. Недзе тут і цяпер. Так далёка. Недзе тут і цяпер. То бок, да, вось гэтыя все наши чытанні, выступы, фестывалі, да, недавно ў Фейсбуку. Сёння гэта ўжо просто немагчыма уявіць. Сёння гэта абсалютны мейнстрім, і нават як бы людзі, якія лічаць сябе, ну, як бы не ведаю, там, контркультурай ці авангардам, яны просто вот іначай ўжо жыць не могуць. Асабліва на Захадзе, але таксама і ў нас. Я недавно чытаў, значит, у Фейсбуку добрага украінскага паэта, вось, расійскамоўнага, Александра Моцара. Вось, перадаю ему прывітанне, это сябар Сергея Прылуцкага і Олега Коцарава. Вось, і з Бучы, да, хлопцы. І, значыць, яны, там, Моцар рэагуе там таксама, по-моему, на Кабанова, на ягоны пост, і кажа, што вось, як мы тады вот жылі, так сказать, яшчэ перад вайной, там, это быў адзін суцэльны фестываль, то есть з аднаго на другі, так сказать, ездзілі там, не спыняючыся, вось, і все такі, да, вось гэта была эпоха, это самае, ну, як бы, ну, гэта факт, я сам асабіста, напрыклад, ну, абсолютно не заспеў гэтага. Я быў пару разоў, значит, на нейкіх такіх фестывалях, на чытаннях, в тым ліку з удзелам украінскіх аўтараў. Ось, гэта цудоўныя аўтары, так, што Коцараў, значит, я калісьці там, будучы в журы адной прэміі, галасаваў за ягоную кніжку, абсолютно цудоўны паэт. Вось, што Моцар, якога я перакладаў на чэшскую крыху, вось, пра Пістона ўжо і казаць не будзем, вот, перадаю прывітанне зноў жа. Вось, і пры гэтым іх, як бы, ну, лад жыцця, он абсалютна вот быў Букоўскаму незразумелы, ось, настолькі, наколькі ён мне, напрыклад, незразумелы. Ну, ось, як такое можа быць? Вот, Букоўскі адназначна лічыў, што гэта ўсё проста частка нейкай індустрыі, ось, якая ось сама сябе рэпрадукуе, ось, ось, што ён піша, да, значыць, у 62-м годзе, да, напісаў, вось, арыгінальныя бітнікі, якімі б ёбнутымі яны не былі, мелі ідэю з вялікай І, да? Але ж іх абышлі з флянгу і заспелі знянацку імітатары, чувакі з акуратна застрыжанымі бародамі, самотнікі ў пошуках дармовага граху, прабачце, самотнікі ў пошуках дармовага траху, ось, светламётчыкі, рыфмаплёты, гомікі, прочкі, попрашайкі, так, турысты, усе тыя, што забілі і Greenwich Village. Мастацтва не можа дзейнічаць у натоўпах. Яму не месца на вечарынках або ў інаўгурацыйных прамовах. Ну, я, што магу сказаць? Што я пагаджаюся абсалютна з Букоўскім. Ну, напэўна, гэта пытанне тэмпераменту, так, напэўна, гэта пытанне нейкіх такіх асабістых схільнасцяў, але у гэтым сэнсе я таксама лічу, да, што арыгінальныя бітнікі это было б штосьці, ось, пры гэтым ён, так сказаць, лічыць іх, так сказаць, хворымі на галаву, ну, в прынцыпе, як бы, мы іх любім не толькі за гэта, а менавіта за гэта. А вось, як і Букоўска. Недзе ён там казаў, што фестываль это просто клуб знаёмстваў для людзей з друкаркамі. Ось, там штось такое ён сказаў. Ну, это было абсалютна не ягонае. Вось, хаця сам ён сапраўды там ездзіў выступаць, он кажа ў вершы, я ездзіў выступаць за бабкі, просто каб заплаціць за хату. А вось, але як толькі, ну, гэтая патрэба адпала, ось, то ён перастаў ездзіць, а гэтая, маўляў, усё ездзіць. Навошта? Што за экзібіцыянізм? Дзіўна. А вось, ну, літаратурныя цыгане, як мы іх называем, да, это вот, калі Букоўскі казаў, што, значыць, неабходны акт адзіны гэта напісанне верша, а ўсё астатняе это ўжо прапаганда, вось, то вот у нас як бы літаратурны працэс, ён, ну, як я яго назіраў да 20-го года, як я яго назіраю цяпер пасля 20-го года той жа эміграцыі, да, это вот просто фактычна несупыннае мастацтва самапрапаганды, і ёсць, ну, такія майстры ўжо просто ў гэтым, такія вось, як бы
вось гэтых всіх праектаў там такіх вось гэтых, ну это просто як бы смешна по-свойму, вот, але ну цудоўна, хай этим всім займаюцца, але як бы не зашкодзіць часам яшчэ навучыцца пісаць пры гэтым, вот, на любой там мове, да? Ось, ёсць такія ў нас таварышы. А вот, тым не менш, усім дабра і шчасця, вот, у кожнага абсалютна свой шлях, свая карма, сваё там до, да, то, што называецца па-японску. Вось, просто кожнаму сваё, да, не для ўсіх это ўсё. Ну, як бы, паколькі існуе такая рэч, як меды, то відавочна, што яны якраз засяроджваюць сваю увагу менавіта на літаратурных цыганах, да? Тых, хто несупынна варушыцца, каб не змёрзнуць, да? Вот. Несупынна з'яўляецца у святле рамп, вот. Там, дзе, напэўна, ім комфортна. Вот. Ну, пажадаем ім поспеху. Вот. Дык вось, галоўнае пытанне і фактычна ўжо як бы апошняе. Ну, пра нелюбоў да хіпі я сказаў, да, не забыўся сказаць, што это яшчэ адна такая рыса, якая яднала Букоўскага з некаторымі бітнікамі, да? Не з Гінзбергам, вот, але прынамсі з Керуакам. Ось Керуак вельмі кансерватыўна да этого ўсяго адносіўся. Ось як і Буковскі, он усе гэтыя размовы там пра ўсеагульную любоў, так сказаць, ну, як бы вельмі скептычна да этого ставіўся. Ось, які да ўсіх гэтых ось натоўпаў, да ўсіх масавых рухаў, да, это ягоная фраза, што натоўп заўжды памыляецца. Ось это класычны Буковскі, то бок не прымаў ён гэтага ўсяго. Вось, пры гэтым сапраўды падзяляў некаторыя каштоўнасці, вось ягоныя некаторыя эсэ пра вось гэтую такую паліцэйскую Амерыку, да, якая вот паўсюль там за ўсімі назірае. Вось, ну, ён так у сваіх гэтых нотатках этого бруднага старога, да, значит, пытаўся ўсіх гэтых хіпі, ну добра, і што вы будзеце рабіць далей, што прапануеце, то бок вы хочаце, так сказаць, гэтае так гнюснае грамадства, да, вы там разбурыце, конечно, я веру. Вось, і што вы будзеце рабіць далей, то бок, што вы прапануеце, да? Ось, то бок там такія пытанні не трывіальныя, можна сказаць. То бок ён, в прынцыпе, напэўна, ну, не верыў у інстытуты, да, у нейкія вось такія рэчы, да, але верыў, в прынцыпе, у нейкую чалавецкасць. Это безумоўна. То бок, як бы, ну, і шмат этому прыкладаў і стаўленне якраз да жывёлы, да, ягонае, і просто, ну, як бы Буковскі это Буковскі, разумееце, это як бы сапраўдны, так сказаць, сапраўдны бодхісаттва, да, вось, і такі. І у якасці, як бы, ну, доказ, зараз я некаторыя рэчы вам яшчэ працытую, вот, але, ну, галоўнае, што ягоная эпітафія, это, напэўна, самая буддыйская, што ёсць, да? Яго на магіле напісана «Don't try». Типа, не спрабуй, да? Там не намагайся, я не ведаю, як сказаць лепш, да? Вот. Можа здацца, што вот это ягоны алкагалізм, як бы, да, ён такі... Але, ну, мы бачым, это просто это было і ў Керуака, прычым, не гледзячы на ўсё ягонае захапленне буддызмам, да, і ў буддыстаў там некаторых такіх, вот, як Чогьям Трумпа, да, вот, этой, который там заснаваў вось гэты універсітэт у Наропі, да, з Гінзбергам, вось, ён таксама памёр малады, якраз ад алкагалізму, то есть, ён так ніяк знайшоў прасвятленне на дне пляшкі, вельмі, і прычым застаецца да сённяшняга дня вельмі такім, як бы, глыбокім і ўплывовым буддыйскім настаўнікам, так, тыбецкім. Вось, то бок, як бы, алкагалізм сам па сабе яшчэ не дыскваліфікуе, як бы, нікога, і мы ведаем гэтыя прыклады всіх тых шалёных майстроў, так, у гісторыі дзену, ось, якія таксама любілі выпіць і пахуліганіць. Вось, такім чынам, стаўленне Буковскага і дачыненне ягонае з буддызмам застаецца вялікім такім, вялікай адкрытай тэмай, адкрытым пытаннем для мяне асабіста. Я яго там бачу, нехта, можа быць, не бачыць. Ну, вот я кажу, я прачытаю вам у якасці такіх вот ускосных доказаў некалькі вершаў
Адзін з іх называецца «Мой дружбан Будда». My buddy the Buddha. Мушу памыць гэтага Будду, што стаіць на маім стале. Пыл і гразь уеліся ў яго паўсюль, асабліва на грудзях і жываце. Ах, колькі доўгіх начэй мы вытрымалі разам. Мы перажылі банальнасці і жахі. У самыя недарэчныя часы мы смяяліся ад душы. Зараз ён заслужыў самае меншае быць, як след абцерты мокрай анучай. Некаторыя доўгія ночы былі праўдзіва жудаснымі, але Будда заўжды быў добрым, маўклівым таварышам. Ён, бадай, ніколі не глядзіць на мяне, але здаецца, што ён вечна рагоча. Рагоча з гэтага сранага быцця. Што ўжо зробіш? На халеру мяне праціраць, пытаецца ён. Я толькі зноў за Карею. Ну, я чыста спрабую прыкінуцца па ціпу адэкватным, адказваю. Пі лепш віно, кажа ён. Гэта ты майстар. А ты, пытаюся, чаго майстар? Ён мне. Я майстар адным вокам глядзець на цябе. І замаўкае. Трымае ў руцэ пацеркі з кутасікам. Скуль ён тут узяўся? І яшчэ адзін такі вось, напэўна, самы буддысцкі, напэўна, для мяне эпізод у жыцці таго ж Букоўскага, гэта ягонае апісанне вось ягоных юначых узятых бадзяняў, калі даволі часта ён апісвае, калі ён замыкаецца адзін у пакоі, вось там з алкаголем, там з пляшкай, яшчэ з чымсьці. Вось, п'е вось гэтае віно і проста, як ён кажа, ну, часам слухае музыку класічную па радыё, вось, а часам проста ляжыць і пазірае, так сказаць, у столь, да? І што, і чакае, як ён казаў, да, і чагосьці чакае. То бок гэта, вось, наяўнасць вось гэтай пляшкі, усяго, это вот мне нагадвае мае ўласныя нейкія такія першыя спантанныя медытацыі, вось, ну, там без алкаголю, это абсолютно не это, але не прынцыпова, але вот менавіта такія станы самазанурэння. Вот это, калі ён апісвае вось гэтыя сцэны вось у гэтых задрыпаных гатэлях, так, у сваёй маладосці, да, вось, яны, ну, для мяне яны маюць нейкую просто вот духоўную просто сілу, ну, не ведаю, залежыць, напэўна, ад досведа кожнага. Вось, і у паэзіі вось адно з такіх кароткіх апісанняў гэтай сцэны, ну, ўжо пазнейшай, так, калі ён это самае пісаў ужо, калі жыў не па гатэлях, а у сваёй, значит, кватэры, значит, верш называецца «Пяшчотнае святло», «Warm light». Сёння ўначы адзін у гэтым доме, сам-насам, з 6 коткамі, якія без усякіх намаганняў паведамляюць мне ўсё, што толькі можна ведаць. Паколькі мы, як я ўжо казаў, знойдзем у Букоўскага вершы самыя розныя, ось, як і амаль сюррэалістычныя, там, напісаныя там на, так сказаць, нейкай плынню свядомасці, да? Вось, ледзь не аўтаматычна. Вось так і вось такія замалёўкі нейкія лірычныя, то я ўпэўнены, што калі задацца мэтай, то можна проста вот знайсці цэлую падборку тэкстаў Букоўскага, якія так ці іначай маюць нейкія такія сугучныя буддызму, так, ідэі, вобразы, адчуванні нейкія ў гэтым. Адным словам, шукайце і знойдзеце, шукайце перадусім на літражы, вось там таксама хапае перакладаў паэзіі. Я спадзяюся гэтым як бы займацца і надалей. Вось адзінае, што я не ведаю, ці рабіць гэта зноў пасредніцтвам публікацыі на сайце. Вось, можа быць, мае сэнс якраз запісваць голасам нейкія пераклады і выдаваць. Паглядзім. Вось, это будучыня адкрытая. Вось. На сёння я хацеў бы вам падзякаваць за ўвагу, каб вас ужо далей не затрымліваць. Вось,
Спадзяюся, што вам цікава было это ўсё слухаць. Я гэты стрым фактычна, ну, асабліва, скажу так, я нават не рыхтаваўся. Па-першае, часу не было, па-другое, так на такім от хутчэй расслабоне мне хацелася перад святамі, перад калядамі зрабіць такое вось штосьці. Вось як напісаў чалавек учора там, што уздымае дух, так сказаць, такое больш забаўляльнае, менш нейкае такое вось ужо зусім сур'ёзнае. Вось хацеў бы запрасіць вас яшчэ на музычны стрым, які я планую сёлета. Вось, як заўжды, перадкалядны. Вось, мінулым годам гэта быў стрым, у якім мы якраз збіралі грошы на выданні кнігі. Вось, у нашай ініцыятыве Сейбіт. Вось, ну і яшчэ раз. Бачыце, я нават у руку не змяшчаецца, у далонь не змяшчаецца. І вот па факце вось гэтую кнігу, на гэтую кнігу мы збіралі, вось, і па выніку яна выйшла, як выйшлі яшчэ 2 кнігі, значыць, сёлета. Я веру, што ў наступным годзе мы будзем это ўсё працягваць, выдаваць. Вот. А як набудзем аўтарскія правы, то аднойчы выдадзім і нашых бітнікаў улюбёных. Вось, магчыма, будзем выдаваць нейкія кнігі, звязаныя з буддызмам. То бок, фактычна, я вось у гэтым стрыме учора і сёння паспрабаваў вам наблізіць вось гэтую ідэю, якая стаіць за стварэннем выдавецкай ініцыятывы Сейбіт, і чаму, так сказаць, менавіта такая назва, так? Таму што ўсе вось гэтыя рэчы, пра якія мы казалі, якія былі ўласцівыя бітнікам, то фактычна ўсе гэтыя як бы зацікаўленні уласцівыя і мне, і таму я, наколькі змагу вызначаць вось палітыку, што называецца, гэтай выдавецкай ініцыятывы, я якраз і буду спрабаваць у такім ключы менавіта публікаваць такія творы, так, якія у чымсьці з гэтым усім як бы сугучныя, так, паэзію, прозу, пераклады і гэтак далей. Нон-фікшн таксама, спадзяюся. Вось. Ну, гэта такія, ведаеце, пляны мары. Вось, як яно ў жыцці атрымаецца, ніхто не ведае, але добра, што такая ініцыятыва ёсць, і будзем яе працягваць. Спадзяюся, што з вашай падтрымкай. Вось. Такім чынам будзе яшчэ адзін музычны стрым. Вось, ну, грошы мы збіраць фактычна не будзем гэтым разам, але, ну, можна падтрымаць, зноў жа, гэты канал, можна там у спасылках, я звычайна ставлю, можна падтрымаць праз PayPal. Вось, можна падтрымаць менавіта Сейбіт, канкрэтна ініцыятыву праз Buy Me a Coffee. У нас ёсць таксама спасылкі, я, можа быць, іх сюды дадам. Таксама, бо гэта грошы, якія пойдуць канкрэтна на кнігі. Вось, грошы са стрыму сёлета, можа быць, пойдуць на іншыя там дабрачынныя справы. Вось, як вы ведаеце, мы жывем у такія часы, што сапраўды грошы патрэбныя многім, так, вось, людзей вызвалілі, на шчасце, не так даўно, то бок шмат людзей ёсць, якіх варта падтрымаць. Вось, таму вы падтрымаеце нас, а мы падтрымаем кагосьці яшчэ. Гэтак жа, як вот пасля Дня беларускай кнігі, напрыклад, і пасля кірмашу кніжнага, пражскай кніжнай вежы, якія былі ў верасні, мы таксама падтрымалі людзей, якія дзейнічаюць ва ўкраіне, так, скажу. Так, просто коротко, на баку добра, скажу так, каб не было пытанняў. Значыць, і такім чынам спадзяюся, што вы будзеце заставацца з намі у наступным годзе таксама. У гэтым годзе гэта апошні стрым з цыклю «Спражніў шуньяту». Вось, працяг будзе ў наступным годзе. Як я ўжо казаў, у наступным годзе будзе працягвацца цыкль пра сацыяльна ангажаваны буддызм. Вось, не ведаю, як і калі, але вельмі хацелася б захаваць вось гэты рытм, і ў сярэднім раз на месяц, вось, пажадана на выходных, калі так будзе выходзіць, атрымлівацца, рабіць для вас вось гэтыя стрымы. Вось. Ну ўсё, сябры, я звітваюся, спадзяюся, ненадоўга. Святочны стрым плануецца на 25 снежня, вось, недзе над вячоркам, ці ўжо пад вечар, напэўна, мы зробім.
Это святочны музычны стрым, вось куды я натуральна спасылку дашлю і запрашаю. Вось і такім чынам мы яшчэ сёлета ўбачымся, вось, а ў цыкле спражней шуняту літаратурным і буддыйскім мы ўбачымся ўжо ў наступным годзе. Так ці іначай, я дзякую вам яшчэ раз за ўвагу, зычу вам добрых святаў, калядаў Новага году, вось, незалежна ад вашага вызнання ці невызнання, вера ці не вера вызнання, а вось, заставайцеся з намі, усяго вам добрага, дзякую вам за ўвагу, я яшчэ раз пагляджу толькі, ці не было нейкіх цікавы стрым, хтосьці піша, Серж Карбанович, дзякуй, спадар Серж. Букоўскі сёння, канешне, поўная нечаканасць, абсалютна згодны, вось, умею здзіўляць, шчыры дзякуй, паслухай такую змястоўную тульна-цёплую лекцыю, не найгоршы спосаб правесці самы кароткі дзень года, вельмі спадзяюся, асобна дзякуй за пераклады вершаў, што прагучалі ў стрыме. Дзякуй вам за гэтыя водгукі, вось, зноў мы прысядзелі роўна столькі ж, як учора, вось, 2 гадзіны 42 хвіліны. А вось, дзякую ўсім яшчэ раз, хто глядзеў і хто будзе глядзець, і хто пісаў каментары, перадаю ўсім прывітанне і зычу вам добрай рэшты нядзелі да наступных сустрэч. Пакуль.